Вітаю ўсіх. Добры дзень. Працягваем літаральна з таго месца, дзе скончылі. А скончылі мы на выспе. Мы скончылі і нават да берага прыйдзецца яшчэ дабірацца. Як у нас справы? У нас у каманду дадаўся новы персанаж. Для тых, хто спойлераў баіцца, бяжыце адсюль. Вось. У нас дадаўся новы персанаж. Гэта Рэйні. Дайце момант. Выпраўляў паласу ўнізе пад стрымом, прыйшлося картку захопу нешта проста пераваткнуць, таму што, ну, калі вы бачылі літаральна хвіліну назад, то там знізу паласа яшчэ была, проста ніадкуль. Вось, вітаю ўсіх, вітаю, працягваю. Дзе я? Тэхнічныя налады, як звычайна. Стрым пачынаецца з тэхнічных налад, па-іншаму мы не ўмеем. Дык вось. У нас персанаж новы з'явілася, яна, яе крычуць Рэйні, таму і назва стрыма тут. Вось. Яна можа тым, што проста знаходзіцца, проста сваёй прысутнасці яна выклікае таймфол, то бок дождж, які прасоўвае час наперад для ўсяго, на што ён трапляе. Вельмі небяспечная халера. Цікава нам. Там сцежка таксама ёсць. Добро. Выбіраемся адсюль. Я спадзяюся, я ж выйду, так, правильно? Спадзяюся. Таму яна дадалася нашу каманду і будзе нам дапамагаць. Яе здольнасці могуць стаць вельмі карыснымі. Там па сабе таймфол нам не толькі патрэбны, але яна можа... дарэчы, ён карысны, ён можа тушыць пажары, напрыклад. Вось. Але яшчэ, каля самой яе, вось літаральна вось в упор да яе, 1,5 метры ад яе, таймфол разварочваецца і мае адваротны эфект. Ён наадварот вяртае ўсё так, як было да таймфола. То бок яна, па сутнасці, можа лічыць эфекты таймфола, якія былі нават вельмі старыя. Такім чынам, увогуле, Фрэйджайл атрымала назад свае стан свайго цела. Калі вы не ведалі ў Фрэйджайл у першай частцы, яе цела было пашкоджана таймфолам, поўнасцю ўсё, акрамя твара. То бок
ну, літаральна толькі галава не трапіла пад таймфол. Усё астатняе было ну, усе часткі цела астатнія састарэлі вельмі моцна. Вось. Яна засталася жыць, але вось у такім стане, даволі крохкай. Рэйні жа дапамагла ёй вярнуць яе жа цела. А скінуцца на яго з рэкі нам не дазволілі. Я думаю, што можна да яго скінуцца, калі бы мы пабудавалі поўнасцю манарэйку. Гэтая манарэйка, яна ідзе над выспай, і можна тэарэтычна проста скочыць на выспу. Праблема ў тым, што мне няма канца манарэйкі, і мне транспарт з манарэйкі не запусцяць. Пры гэтым саскокваць на тросе, на якім я катаўся, мне не давалі. Ну, з троса не саскочыць. Так, што які план? Мы пойдзем па сюжэце, але перад гэтым мы пабудуем дарогу. Усё проста. Будуем дарогу, ідзем па сюжэце. Такі план. Глядзіце, у нас ёсць дарога, якая абрываецца вось тут, і мы нават часткова пабудавалі яе. У нас не хапае яшчэ даволі шмат керамікі. Кераміку мы здабудзем з Westford Node і проста давязем яе туды. Гэта будзе не вельмі складана, нам толькі трэба вярнуцца да самой дарогі. Я жадаю як мага далей прасунуць дарогу, таму што, ну, потым мы будзем ісці далей па сюжэце, і хочацца сабе мець нейкі транспарт, каб ездзіць туды-сюды, пакуль мы ўжо тут паблізу. Чаму я гэта зараз раблю? Таму што я бы, у прынцыпе, мог бы сюжэт рабіць і без таго, без дарог розных. Але я думаю, што будуць розныя ну, прыйдзецца пакатацца, ды і плюс хочацца пазаймацца чымсьці яшчэ, акрамя сюжэта. Вось. Я думаю, гэта нам паскорыць потым праходжанне. Трэба шукаць Радашковічы, там шмат керамікі. Зразумеў. Едзем. Там дзесьці і маладзеч, но будзе недалёка. Оп. Які ўдала гэты масток прям у камяні. Ну ладно. Дзякуй на том. Цалегорж для хімікатаў. Дарэчы, хімікаты, наколькі памятаю, яны ў асноўным выкарыстоўваюцца ў зброі, а не ў структурах, не? Іх там амаль ні для чаго не патрэбна структур. Зараз музычка грае, а я не ўпэўнены, гэта плеер мой? Чи це ўсё плеер? Для тросаў трэба былі, падаецца. Паглядзім. Вось, дарэчы, цікава. Мне было бы цікава паглядзець, ці тросы, вось зіплайны, якія мы будавалі раней у першы час, яны спалучаюцца з гэтым зіплайнам, які іздзе ўздоўж манарэйкі. Малаверагодна, але мала ли. Яны разам у адну сістэму пераключаюцца. Заязджаем літаральна за рэсурсамі. Можа быць, зараз, дарэчы, раздрукуем машыну для гэтага. Бо рэсурсаў там... Ну, там нармальна, але, я думаю... Ну, давайте паглядзім, карацей, якая сітуацыя. Глядзім. О, да музыкі, можа, квест яшчэ варта было бы зрабіць. Вітаю, Тэнчык. Сэм Портер Робін Гуд. Ну, я вось думаю, што там жа на музыку, для музыкі ёсць невялічкі квестик. Вось сюды. Ён блізка да дарогі. Але дарога я не ведаю, куды разгарнецца. Можна было проста бы ўзяць і зарабіць для музыкі квест. Таму што мы ўсё роўна там наверх падымаемся. А давайте для музыкі рэальна возьмем квест вось гэта.
Так, давайте для музыки квест. Раз. Бо реально мы просто на гору поднимемся там. Я загружу на трикрузер свой. Езжу. Але з іншага боку, не, давайте сабе лепей, тому што яно важыць менш. А вось на... не, гэта не тое. Отправляемся, але мы зараз падойдем і заберем ресурсы яшчэ. Забирай ресурсы тых, каго іх шмат, і аддае бедным дарогоўкладчыкам. Мне падаецца, былі такія Робін Гуды. Цэлую краіну пабудавалі. Атрымалася не вельмі, наколькі я памятаю. Так, металлы 1160 керамікі. Вось гэта самае цікавае. Так. 1160 керамікі. Каб 1160 атрымаць, нам патрэбна 300... Так, на 3 штуки по 320, гэта будзе 980, і 1160 гэта яшчэ застаецца 160 плюс 40, 200, правильно? 323 штуки ёсць? 160, ну, літаральна, 160 плюс 40, я не ведаю, що за математику, я тут літаральна калками можна гэта было зрабіць. Ёсць, гэта ўсё ідзе, атрымліваем. Дзве велічэзныя мы чапляем на трикрузер. Маленькую мы можем на трикрузер яшчэ прычапіць? Не, нічога ўжо больш на трикрузер не чапляецца. Опа, на спину. Ну все, і з гэтым мы высоўваемся. Можно ехать. Нам же для гэтага яшчэ наверх прыйдзецца дадаць трошки... Чаго там? Металла 240. Давайте и металл свой возьмем. Такая эпичная музычка, я тут просто займаюся тым, што пераношу просто рэчы з аднаго месца ў іншае. Так, наша плотачка, так, яна нам дапаможа. На бэт-6 адправіцца 500, дзякую вялікі. Я паспрабую запомніць. У меня память короткая. Так. Металлы. Колькі я сказаў металлаў? Яшчэ раз гляджу. Ой, не то натиснуў. Покричали только. 240. Некая дивная колькость металлу, и она ни туда, ни сюда. Эпично переношу, ну так. Я на кребе яшчэ ў інвентары вось гэтым грала также. 240, по-моему, так? Я нешта... Я на чатку. Я кожны раз, калі залажу інвентар, я переключаюся на чатку, і потым улетае з головы, што было. Так, зараз. Настолькі кароткая у мяне памяць. Я зараз узяў 250. А мне... Так, мне патрэбна было 240. Цудоўна. Столькі, колькі патрэбна. Выязджаем. Пабудуем зараз хутенька кавалак дарогі, паглядзім, куды ён ідзе, і яшчэ пойдзем да музыкі. Ну я разумею, куды ён пойдзе. Ён хутчэй ўсё будзе паварочваць улева. Дарэчы, нам вось сюды, падаецца, патрэбна. Альбо не. Падаецца так.
Да рэчы, наконт леса пагарлапаніць. У першы час вельмі шкада, што на першай лакацыі ёсць лес, і больш нідзе не сустракаецца, калі вы памятаеце, калі вы гулялі. Літаральна, не той, каб я чакаў, чтобы іх там было, але проста ёсць біома, была дадана ў гульню, але не знайшла адлюстравання потым нідзе больш. Не, пачакайце-ка, не, ёсць у адным месцы. Клушу, просто я там вельмі рэдка быў. Згадаў, ёсць такое месца. Там непрыемны лес. Не той для выгарлапання, так? Не пагарлапаніць нормально. Там ён сюжэтна непрыемны, там абавязкова ёсць дождж. Таму ён фігня, як бы. Калі б ён быў проста лес, як тут, напрыклад, у пачатку. Пашпацараваць можна спакойна. Мотоцикл знайшов. Чисті. Так. Едем наверх ось сюди. Отдаем літаральна на будаўніцтво дороги, і мы атрымаем сабе сегмент, і там же заверху мы до музыки зможем проехать. Вельмі зручно. Тросы не натягнуть. Гэта ты на другой мапе, так? Другим кавалку гульні. Потому что я спачатку забыўся пра яго, я вельмі рэдка там... я літаральна пабудаваў туды скрозь яго гэта месца дарогу амаль адразу і просто праязджаў, мне там вельмі не падабалася затрымлівацца. Ось, не ведаю чаму. Мне не падабалася, таму што там, не ведаю, неяк незручна ён быў ва ўсім. Ні праехаць, ні пашпацыраваць нармальна. Ён далёка ад маршрутаў, няма для чаго туды ісці. Як бы, калі ёсць магчымасць яго абысці, я праз горы. Вось праз горы я тупаў. Таму што гэта і скарот вельмі моцны, і прыемна проста паглядзець. Ён як бы горы прыгожыя. Хоць яны і больш небяспечныя, па-мойму. Не вижу лес першай локі. У нас попадаецца... першай локі увогуле як бы такое. Так, отправляем материалом. Глядите, який кавалок. Атрымліваецца, з ім мы можам лёгка ўверх падымацца. Што прыемна. То бок на вось гэтую гару якраз такі, на якой я. І ён праходзіць амаль вось там, дзе я падымаўся сам. І наступны кавалак вось наперадзе. На яго патрэбна 1280 керамікі, 1600 металаў, хіральных крышталікаў яшчэ да халеры. І ён ідзе... хацелася б, конечно, яшчэ адзін кавалак. Таму што, глядзіце, зараз наступны квест будзе для падарожжа далёка. То бок, мы будзем выязджаць з Вестфорд-Нота і будзем ехаць кудысьці сюды, хутчэй за ўсё вось сюды. Я так разумею, па ўзбярэжжу нам будзе прасцей за ўсё дабірацца туды. Па выглядзе так, узбярэжжа насамрэч самы просты варыянт. Цікаво. Вітаю, Рубедак. Так, пайшоў сам портер у лес і стаў лагерам. Чамусьці мне кожны раз смешна, як успомню. Я не пропусціў гэты жарт, але гэта вельмі файна. Ты ўжо жартавала, так. Так. Портер. Эх.
Ну давайте тады... Давайте тады реально можа квест... Зараз музыкі, карці, адвязем, просто пойдзем по квесту. Таму што гэты кавалак дарогі яшчэ будаваць, канешне, файна, але хутчэй за ўсё ім я не скарыстаюся для... О, мой трыцыкл, моя плотка. Давай назад. Як бы мне так выехаць яшчэ да музыкі направо? Во. Заехали с дороги, стало больше башно. И минус мой плеер, на жаль. Музыка вось там. Это у нас что? У долину груз. Мы будем ехать про долину назад, так что заберем с собой. Оп. И вот наша музычка вернулась. Яшчэ груз у даліну. Будзе па дарозе. А, туды лепей падысці. Сам ужо пераносіць. Я разумею, што частка, вялікая частка з гэтага проста нашым экзаскелетам. Вось, але ўсё ж такі, мне падаецца, яшчэ і самі мы развілі яму пераноснасць грузаў. Або ўжо па 260 кілаграм спакойненько цягаем. Там з плюсам яшчэ наверх. Так, достава. Ёсць. Праз вось гэтую вясёлкавую даліну адпраўляемся назад. Зноў жа выйдзем на тую ж самую дарогу і каля вясёлкавай даліны сыдзем. З дарогі. Музыка файная, але я пэўна, калі буду гуляць, то без яе. Я скажу, што... Не, музыка як бы файная, але я думаю, што... Ну, як бы яна па-за межамі хіральнай сеці, яна выключаецца аўтаматычна. І гэта якраз такі тыя моманты, калі файна проста пайсці самастойна, ну, проста самастойна як бы. Сам на сам быць. Дарэчы, квест, калі там будзе якраз такі ў Westport Nord альбо у даліну, то мы забяром яго, які ў яго ёсць. У яго ёсць заказ? Не, гэта далёка. Таксама перанос. Ёсць у Westport Nord альбом песень. Аўдыо. І ў даліну. Блін, у яго ёсць літаральна ўсё. Вось 3 заказы можна ўзяць. Это ўсё забіраем. Я спадзяюся, мы гэта увязем. Оп. Мы так зусім не перагружаныя. Вось гэта сувязі паляпшае. Павялічвае колькасць аб'ектаў з іншых сусветаў, якія могуць быць пераданы праз хіральную сувязь. Рыштунак, які вы звычайна не зможаце зрабіць, можа быць пераданы вам у рэзультаце гэтага. Некалькі аб'ектаў, некалькі варыянтаў гэтага паляпшэння
можна будзе прымяніць. Ага, яшчэ, то бок накладваць і накладваць яго. Ну, мне і так хапае прадметаў тымі, якімі са мной дзеляцца, я не думаю, што я буду браць гэта прыапшэнне ўвогуле. О, у мяне адна скрынка, дарэчы, абсолютно бескарысная, гэта павінна быць 10 метала, якія засталіся пасля будаўніцтва дарогі. Так, давайте іх адшукаем, вось это не 10 металаў. Яны ні туды, ні сюды скрынку займаюць, просто пакладзем у гэтага чала, няхай ляжыць. Большасць таго, што на мне зараз мне не спатрэбіцца, таму я пакіну. Ну, там, як бы, у сэнсе не пакіну. Я возьму з сабою, але рыштунак у мяне залішні, насамрэч. Ад яго можна было бы і пазбавіцца. Канкрэтна ў гэтым моманце. Просто груз, дарэчы, не гледзячы на свае аб'ёмы, ён як бы не вельмі цяжкі. Там у асноўным трошкі тэхнікі, музычныя альбомы, вось такое. Мне біць нельга. Вось што мне нельга рабіць? Давай, Сэм, тормози-то, ё-моё, разогнался. Куды спешаешься? Сэм, отпочивай, Портер. Який лагер? Ось. Масток, який подавалося безкересний, але на ім я ні во що не ударився. Прямо ось таке дерево. Спокойненько, никуда не спешаемся, не ломаем груз. Осталось только знайти дорогу, и мы цудоўна дадзім рады. Литерально по своей же стежце проеду. Я ведаю, что я тут уже ездил, и что тут беспечно. Вот, и выезжаем на дорогу. Цудоўна. Нам патрэбна будзе заехаць у даліну вясёлкавую. Але гэта не вельмі складана будзе. Зараз вось па дарозе ўніз едзем і трошкі разгарнемся. Ну можна было злева з'ехаць. Не, давайте ўжо, раз уж я праехаў палову дарогі гэтай, то чаму бы не? Карыстаемся як ёсць. Яна вельмі рэзка тут дарога падымаецца. Так, частка груза застаецца тут. Вежа гэтая на спіне ўжо пабудаваная. Так, вось он достава. Музыкальные инструменты отправляются. Thank you for coming to us so late at night. I'll review the orders right now. Wow, wow. We didn't think we'd ever get this, but here you are, surprise gift in hand. Доставку музычную карбонку. Насамрэч так, там і музыкальная тэхніка, і гэта самае, інструменты розныя. До музыкі прыехалі. I appreciate your willingness to come at night. Still pretty dark outside, so
Take care not to fall into the river. Safe travels. Есть. Order completed. Well done. Як ви бачите, груза стало значно менше. Це була частка у долину, а частка груза поїде у Вестфорд Нот. Thank you, Sam. У Вестфорд-Ноті, до речі, Вестфорд-Нот є яшчэ груз, але я тут упаду, не? Так, трошки упаду, давайте заберем. Все равно по дороге. Я думаю, что в Вестфорд-Ноте мы отпочнем. Ну, в сенсе возьмем просто до раницы, промотаем час. И будем брать уже заказ по сюжете. А мы заедем? Оп, отрымалось. Can anybody hear me? Так, дайте-ка, почекайте-ка. Оп. Давайте-ка я это самое. Скриншотик бахну. Так, ресет. О. Киберпанк таки. А то мне ж на превьюшечки у это самое у Тьютер и Блюска мне ж потрібно нечто, правильно? Тим більше, що мені реально прихоже. Доставочка музычную скарбонку. Амаль готова. Зараз будем парковаться. Thanks so much for stopping by. Please give it your all. Take care. Як удала песня скучилася. Прямо тому момент доставки. І все, зараз пойдем по сюжеті. Будемо глядіти, що там далі нас чекає. Бо це далека доставка, я так розумію, не просто так у нас все буде. Треба переджити, як час сказав сир. Гэта б працавала вельмі файна, калі б у мяне былі... Ну, я б рабіў бы яшчэ скриншоты з чатам. You took excellent care of this cargo. It really shows. We were right to count on you. Так, наверное, ще лайков отсыпали. It's like a dream come true, this showing up on our doorstep. We'd written it off. Додатковыя. І гэтага, вы бачыце, дзве дастаўкі, а там ледзь перасунулася. Чацвёртая зорка раптоўна. Першыя тры лёгка. Чацвёртая просто жорсткая, і пятую я нават баюся. Thank you for your service. Вітаю, We'll be Мітей sure Гори. to call on you again. Order completed. Well done. Так. Ну і вось ёсць асноўны заказ, які я... Ну і адзін дадатковы, які я зараз браць не буду. Давайте на адпачынак.
Так, поднимаемся. В принципе, раніца нормально. Давайте проверим Лу. До речі, що Лу вийшла, ну, яна якби у центрі сюжета зараз. Вось, але ў той жа момант для Сэма, ну ось у гэты пэўны момант. З-за таго, што стрэса ніякага няма, ўсё плюс-мінус стабільна. Як бы і пра Лу можна і забыцца, што яе няма увогуле. Так, ну, в принципе, нам не той каб шмат. Долман? О, з ім можна паразмаўляць. Да рэчы, я не памятаю, каб я не на Feeling Мангелане well з ім rested размаўляў. after some quality shut-eye? А, ну і ўсё, размаўлялі. Да рэчы, фігуркі розныя. На жаль, іх разгледзець нельга. Так. О, пачакайце-ка, Долман. Ну-ка. Там ён рукой махаў. Толькі я не ведаю, што з гэтым блюрам. Ну, па тыпу, я дакладна не жадаю Сэма бачыць, я жадаю бачыць Долмана. В кадры, ну ладно. Давайте у туалет и душ. Вітаємо Хазгареда. Так. А ці спить Долман? Ежа йому не потрібна, я думаю, сон так само. Я думаю, просто. Чекаю, чому нема. Гэта бокс з Луні чорний. Метай горы, калі баішся спойлераў, бягі. Зараз жа бягі, закрывай вушы і бягі. Калі не баішся спойлераў, Лу памерла. Долман там схава не сапраўдны. Долман якраз такі сапраўдны. І Долман адзін з тых, хто разумее, што у Сэма у скрыні нікога няма. Мы дазраем, што гэта глюк Сэма. У лепшым выпадку у нас зараз унутры капсулы BT, а не Лу. Ну, BT, які належыць Лу. Гэта самы найлепшы варыянт. Looking clean as a whistle. Давайте на выход. Гуля тлумач, чаму у яго 6 FPS? Не? Пакуль ніякага тлумачэння для не было. Але нават на больш важныя рэчы гульня вельмі доўга давала нейкую інфармацыю. Так што я бы з гэтым не спяшаўся. Я думаю, гэта не вельмі важна. Так. Глядзіце, у чым наш план. Мы зараз забіраем галоўны квест, і наколькі я разумею, нам патрэбна даставіць вось сюды. У нас ёсць монарэйка, але яна не даязджае, як вы бачыце. Яна нам нічым не дапаможа пасля вось гэтага моманту, і нават нам машыну мы не перавязем. Так. Далей. На фоне. Што яшчэ варыянт? Альтэрнатыўны варыянт. Мы едзем па дарозе і скончваем вось тут. І потым яшчэ доўга-доўга едзем, каб спусціцца вось у гэта месца. Вось гэта альтэрнатыўны наш варыянт. Самы просты, ну, на мой погляд, гэта якраз такі бераг. Вось толькі тут патрэбна будзе перабрацца праз шырокую раку. Пра шырокую раку перабрацца будзе складана, таму што масток пабудаваць прыйдзецца яшчэ рэсурсы сюды весці, каб праехаць. Таму моя прапанова такая, можа быць, нас увогуле сюды адправіць, я зараз не ўпэўнены. Прапаную такі план. Мы едзем па дарозе і проста з'язджаем і праязджаем па верхняй частцы, хоць і далёка, але потым мы спускаемся ўніз. І вось тут, я думаю, мы праз гэтыя вузкія рэкі дабяромся без праблемаў ужо. Забіраем. Гэта я заказ вельмі вялікую колькасць груза. Угу. Так, давайте-ка подумаем яшчэ. Нам рэкамендуюць узяць абавязкова з сабой, дарэчы, я толькі зараз заўважу, а дзе мой гэты самы грузавічок маленькі? Куды ён падзеўся? Я яго дзесьці забыў?
Мне падаецца, я яго дзесьці зрабіў, забыў. Нам трэба адзін такі перавозчык на спіну. Ёсць. І забіраем сабе. Перавозчык у нас ёсць. Ён нам дакладна спатрэбіцца. Нам спатрэбіцца шмат рэсурсаў перавезці. Рэкамендуецца зрабіць сабе гэты самы грузавічок. І я так разумею, што нам прыйдзецца рабіць грузавік. Давайте з грузавіком поедем сёння. Дарэчы, яшчэ альтэрнатыўны варыянт. Альтэрнатыўны варыянт гэта паехаць па ўзбярэжжу і вярнуцца назад ужо па ўзбярэжжу. І мне падаецца, гэта для грузавіка будзе самы комфортны варыянт. Таму што там справа вельмі шмат каменьчыкаў, і гэта будзе проста незручна. Так. Вось зараз нам далі магчымасць яшчэ прадбачыць надвор'е. Круто, я ожидаю. Ось. Ого, який фільтр. Цікаво, пачакайце-ка. Гэта у нас... Вось гэта пакрыццё... Блин, а дзе паказваецца канкрэтна, што в якім я рэжыме? Я просто... Мне цікава, вось гэты рэжым. Гэта рэжым па тыпу з пагрозамі? Не. А чым яны адрозніваюцца? Я вось зараз паміж двума рэжымамі пераключыўся, і я толькі бачу альбо зоны, альбо проста агульнае пакрыццё сеткай. Вось гэты рэжым. І вось гэты рэжым. Адрозніваецца толькі тым, што ёсць лініі рэгіёнаў, і ўсё, больш нічым. Ладно. Так, гэта не вельмі важна. Гэта у нас дождж, які рухаецца, ён ідзе ўправа, так? Таксама рухаецца, а гэты таймфол тут стабільны. Гэта next, тыпу, зразумеў. То бок яно тут воблачна і не зменіцца, так? Окей. І дастава будзе вось сюды. І тут ёсць ворагі. Дарэчы, калі я паеду вось у гэтай частцы, то я сустрэну сабе ворагаў. Так. Окей. Добра. Я пытаецца для сябе ўжо плюс-мінус. Дарэчы, бачна, як тут катаўся, бачыце мае сцежачкі, як я ездзіў. Тут по-рознаму такой шык-шык-шык. Заўважна. З мае маршруты. Думаю, я паеду па ўзбярэжжу, а гэта будзе больш проста, чым прыдумваць нешта і зраблю сабе грузавік. Вось і ўсё. Вось ён і ўвесь план. Значна прасцей, чым можна было сабе ўявіць. Толькі патрэбна было спачатку, можа быць... Давайте, не, спачатку я адмяню ўсё. Да спіска заказаў у самы пачатак. Будуем сабе гараж. Мы яшчэ машыну ніводную не пабудавалі. Гэта адпраўляецца ў гараж. А мы робім новую машыну сабе. Мы яшчэ не рабілі такую. Так, ёсць? Я магу яе кастамізаваць, правильно же? Кастамізацыя. Можна рабіць батарэйкі і ўсё. Груз будзе памяшчацца ззаду, таму я думаю, батарэйкі в нашым выпадку гэта самае актуальнае. Усё роўна нічога іншага мы зрабіць не зможам. Скончыліся месца... Я зразумеў. Так. Ёсць. Гума скончваецца на ўсе гэтыя мае батарэйкі, якія я паспрабаваў начапіць. Ладно. І апошняе... Ну гэта таксама месца для ячэйкі. Ну ладно тады. Колькі змаглі начапіць, столькі змаглі. У нас гума скончылася тут амаль. Дарэчы, я забыла ці упусціла. Чаго мы Долмана сталі з сабой цягаць? Сядзеў бы на Магеллане. Нам Фрэджайл яго дала з сабой. Я думаю, яна хутчэй дала яго як маральную падтрымку. Каб, па сутнасці, ён праглядаў за намі, каб у нас все было добра.
Так, гэты грузавік будзе шкада трошкі прадзяўбаць, калі шчыра, калі ён такі зроблены. А, колеры самае важнае. Яскрава жоўтенькія, аранжавыя. Што я калі яго аранжавым зраблю? Аранжавым вось так і вось такая камбінацыя. Яскрава заўважны. І я бы яшчэ на яго дэколі, які я начапіў. Вось дэколі. На баку портер. А мы нешта начапляем там Kajim Productions. Давайте вось так. У нас на мотоцикле такое. На плотцы, вы бачите. Вот чалавек спачатку будуем гараж, а потом набываем машины, каб не ставіць іх на чужыя месцы ў гаражы. Ён сказаць, каб сам не ляснуўся канчаткова, мне падаецца ў гэтым яго мэта. Ну, па адчуваннях такое прыкольна. Глядзіце, калі мне машину прыйдзецца пакінуць на пэўны момант, то я як мінімум змагу адправіцца далей сваім грузавічком на ну, вось гэтым пераносчыкам, вазочкам, карацей. Размаўляць з лялькай. Дык ён-то жывы чалавек у целе лялькі. Ну, ён жа быў чалавекам. Толькі нам нічога не кажуць пра тое, як ён такім стаў, як ён дакаціўся да такога. Я могу просто выделить усё? Не, придется усё. А, вот так, можно хутенько. Так. Гэта ўсё у грузавік. Бо там да халеры просто. У мяне нават ёсць жаданне зрабіць сабе яшчэ адзін перавозчык, таму што калі нам прыйдзецца на сваіх дваіх это ўсё пераносіць, то можа быць аднаго не хопіць. Ну ладно, спадзяюся, што хопіць, правильно? Не ламай тэорыю, што гэта ўсё уяўленне паміраючага сама. Я не думаю, што гэта уяўленне паміраючага сама. Нават няма такой тэорыі. Пачакайце-ка. А ў мяне тут месца, па сутнасці, для яшчэ аднаго персонажа, так? Цікава, навошта гэта? Так, груз мы ўзялі. Паехалі. План, карацей, застаецца такім. Мы пойдзем па... Опс. Так, Gateway. Добро. Sam, Tarman here. A short while ago, the tar currents became incredibly unstable. It's gotten so bad that the DHV Magellan can't travel safely. We're still looking into what might have caused this, and we'll be in touch the second we know more. Магеллан не можа перасоўвацца. Ну, ён залочыўся. Нешта... плыні смалы неяк вельмі моцна змяніліся і ў выніку просто не можа перасоўвацца нікуды ехаць. Магеллан. Чаму не, я толькі што вось прыдумала. Я просто гэта не разглядаю як тэорыю. Яна там магчымая, ну, яна... Это адна з тых тэорый, якая працуе на у любым творы. Абсалютна ў любым. Акрамя тых твораў, якіх гэта напрамую кажуць, таму гэта просто ўжо не з'яўляецца як бы тэорыяй. Это просто адразу вядома. Вось туды мы поедем. Просто ёсць варыянт, я не збіраюся ехаць праз лес, ну там не лес, а міма каменьчыкаў усіх. Гэта будзе складаней, мне падаецца, на беразе будзе просто больш лёгкая сітуацыя. І мы прыедзем, у прынцыпе, адну і тую ж кропку, я просто паеду зараз па больш доўгім шляхам. Вось уся розніца. Калі што, у мяне сабой ёсць ПКК, я пабудую сабе яшчэ батарэйку. Ага.
Дякую тобі, чоловіче, за те, що побудував так мост. Я проеду в угле. Давайте ось тут справа попробуем проскочить. Блять, ви бачите? Але мені подається груз пошкодив зараз. А-а. Стосовку пошкодив, так? А ні. Удар був, але пошкодження не було. Чудовно, чудовно. Я ожидаю собі ідеальний груз доставити. Скачи. Ай. Так ладно. Але ж там скок такий смішний. Я забуваю, що скок є як опція. А я могу подбирать предметы, пока я еду? Уже это все же не, правильно? Не могу, мне потребно с машинки, мне придется выходить. Jeszcze bramatrus. Вельми велика колькость их. Воу. І холери собі. Ладно. До речі, 1120 тих самих. Цікаво. А де воно? Чекайте-ка. Только что... О, блин. Дослідувальнику є груз. І можна посябрувати було б зараз. Бачите, її розкидала. Ось туди доставить. Не, давайте по головному квесту потім вернемся. Я ждаю собі эту локацію очень. Але усё потім, усё потім. Там просто були сплави, і вони раптовно зникли. Ну, їх виплеснуло, і потім вони просто провалилися назад. О, до речі, музичка пішла. Прикатом якої у нас не було. Я спеціально зараз у зону нашої реальної сеті не буду заїжджати. Холера, чат возник. Жесть такая. Нечеканий кавалок дороги тут. Справа еще один. Керамика 160 штук. Давайте возьмем.
І яшчэ кавалак дарогі. То бок тэарэтычна я мог дабудаваць сабе дарогу ажно сюды. Я так разумею. Знаете, якая праблема? Усё цудоўна, файна едзем, але наперадзе павінен быць лагер мясцовых бандытаў. Так і выглядае. Калі я змагу па берагу неяк перабрацца і аб'ехаць іх, было бы цудоўна. А я могу переехать дорогу и вернуться назад. О, переехать дорогу, переехать раку. Дарэчы, на мапе гэты бераг, гэты бераг ракі паказаны вельмі здаравенным нейкім, быццам бы амаль нельга перасекчы яго. Але на практыцы выглядае вельмі простенька. Так, тут увогуле ўсё просто. Для машины не праблема. Мы тебе запомнили дорогу укладчик. Літаральна гэта і раблю. Я спецыяльна іх адзначаю, каб яны не знікалі. Так, па сутнасці я магу дарогу будаваць. Адзінае, што мне ресурсу будзе, малавата. О, металы яшчэ. Гэта, вось, дарэчы, металы і кераміку можна было бы ў гэтыя дарогі і ўкінуць. Херали сберу. Раз уж мимо. Тут не самая добрая дорога для машины, конечно. Бо ось там хутчэй ўсё у тых закінутых. Блін, яшчэ один кавалак дарогі. Ён адзначыўся мне хоць, каб я потым яго не шукаў. Так, зараз адзначыўся дакладна. І там наперадзе бачу яшчэ один. Я осторожно обираю, куда я поеду. Вось туды мне патрэбна, я правильно памятаю? Так. Вось гэтая кропка. У прынцыпе, я тут могу назад на праз раку гэту пераехаць, бо яна тут даволі вузкая. Зусім вузенькая, насамрэч. Але даволі глыбокая. Ёсць. Яшчэ бараматрус. Добра, што мы на машыне можна яшчэ рухацца ў грымонт. Гэта якой моцы? 10-7, 8 нават.
Приехали. Довольно легко добрались. Я думал, что гэтае месца будзе здаравенны нейкі комплекс, дзе я змагу... Ну, что я змагу здесь тут... ну, тут нават адпачыць магу, але па выглядзе не. Да, холеры доставили. Wait, are you Sam? Then does that mean you carried this hefty delivery all the way from West Fort Knott? Way to make an entrance. We welcome you with open arms. Now let's get this cargo of yours processed. I didn't know someone could deliver cargo in such great condition. I'm glad we asked you. Найс. О, є ще нова пісня. Ось яку ми тут слухали зараз. Я думаю, може бути нават собі плейліст переробити трошки і зробити з того, що я реально ждаю слухати. Тому що у мене зараз усе, ось просто усе. All right. Can you connect your Cupid to our facility? Я би, може, Вудкіда повністю взяв і нешта ще тільки додав. А, до речі, гэта самае. Вынаходнік, які на выспе сядзіць. Каля яго пачалі з'яўляцца крузы да яго, калі я ўжо адчыніў лакацыю. Давайте, можа, да яго з'ездзім і адчынім тэрыторыю. Так, ёсць? Гэты кавалак сеці ёсць? Now displaying your current order grade. And now we're finally connected to the chiral network. This should make our job so much easier. And to make your job easier, I've gone ahead and shared data for a suit I think you'll love. Oh, right. I also wanted to give you this as thanks. Гэта у нас што? І для чаго? Гэта каб брэзаць сувязі? А, крывавы бумеранг. Вельмі эфектыўна супраць біці бумеранг, які напоўнены крывёю Сэма. Чым больш крыві было заражана ў гэты бумеранг, тым больш пашкоджанняў ён наносіць. Але занадта моцна ім не карыстайцеся бумеранг, і я не магу бачыць закатаць, як у вялікі. Праходзь, Люцак, ідзі далей. Бумеранг не можа нельга кідаць, калі ўзровень крыві Сэма занадта нізкі. Трапіць у галаву наносіць дадатковае пашкоджанне. Можна хаваць у асабістым холстері, ну, па тыпу этой, ну, карацей, трымалцы. Падыходзь да скрытных аперацый. The blood boomerang. Throw it properly and it'll come right back to your hand. It's a reusable weapon in that regard. Folds up nicely too, so it's quite easy to carry. You'll find it's especially effective against BTs, so give it a try against the next one you meet. With the aid of your network, we should also be able to develop stronger measures to defend against belligerents, which we need since the brigands out west have rapidly improved their arsenal in recent days. Honestly, you couldn't have gotten here at a better time. Thanks be to you, we'll finally be able to focus on our research. As the chiral network has expanded, we're seeing more and more anomalies outside of the bounds of its coverage. This has led the brigands to conclude that the network itself is responsible for the worsening state of the world, which is why they're opposed to its expansion. But it's not like we can sit back and do nothing. If we don't try to improve things, humanity's doomed to go extinct.
Брыганды тут даволі распаўсюдзіліся, і гэта трошкі праблемай становіцца ўжо. Давай перасказвай ўсё, што ёсць пра бумеранг крывавы. Дынга дадуць? Не, гэта перадос ужо. Я ж не буду кідаць дынгу, ну, вы што? The bigger the charge, the greater the potency. Naturally, most people would have to rely on blood bags sourced from donors, but since you have dooms, you can also use your own blood on the spot. Unlike traditional firearms, it hardly makes noise. If your enemies don't actually see you throw it, they'll have a hard time finding you. That said, don't expect it to do too much damage to humans. Not unless you manage to hit them in just the right spot, at least. Ну, гэта бумеранг не вельмі эфектыўны супраць людзей, але я бы паспрабаваў па галаве кідаць. Зачем вы тут назираете? Захвали мне тар, забылся, смолы назирают. There's no telling when the facility will be lost to the tar as well. So it's important that we contribute to the research and development of countermeasures while we can. Incidents of tar current instability have grown more frequent, but we haven't been able to determine much more than that thus far. Thanks to the chiral network, though, we expect we'll be able to improve our instrument accuracy. Я толькі зараз, ведаеце, абсалютна рандомны факт, які зараз да мяне дайшоў. Вы, можа, не задумваліся над гэтым, але, ведаеце, мяне заўсёды цікавіла, чаму пейзажы, якія ў гульне ў першай частцы ўзяты, яны ўсе взяты з Ісландыі. І таму ўзяты гэты чорны пясок паўсюль, так? Таму што Ісландыя гэта вулканічная выспа, на якой уся выспа гэта проста, магма, па сутнасці. Вось, і таму яно чорнае ўсё. Увесь чорны пясок на Ісландыі увесь чорны, і вы, па сутнасці, ходзіце па чорнаму пясочку, чорныя дарожкі, чорны бераг, каля мора, ўсё як бы чорнае. Вось такое. І Кадзіма натхняўся Ісландыяй. Яны спецыяльна рабілі шмат фотаздымкаў Ісландыі, каб зрабіць, падрыхтаваць сабе якраз такі, вітаю, папай, каб падрыхтаваць сабе матэрыялы для гульні. Вось. І я думаў, што гэта на гэтым скончыцца. Зараз толькі мне ў галаву прыйшло. Ён кажа, што яны займаюцца даследаваннем вось гэтай смалы, і для мяне цікава было заўсёды, а чаму пясок тут чорны? І зараз да мяне дайшло. Ён чорны, таму што ў тых месцах, дзе блізка смала праходзіць да паверхні. І смала фарбуе пясок у чорны, таму што смала чорная. Вось і ўсё. Як вам тэорыя? Так. Кажа, што ў брыгандаў палепшаны арсенал. Вось гэта даволі вельмі важны момант. Яны становяцца лепей, але ж яны супраць любога прагрэсу. Гэта вельмі дзіўна. The brigands don't have a chiral printer at their base, as far as we know. So, where'd they get all the new hardware all of a sudden? Kind of worrying, don't you think? Яны адкуль атрымліваюць розную зброю, і самі яны хутчэй друкаваць не могуць, таму што ў іх няма хіральных прынтараў увогуле. І гэта даволі дзіўна, то бок у іх ёсць набор зброі, яны атрымліваюць новую зброю проста з ніадкуль. We appreciate the help. Best of luck to you, Sam. The tar currents are acting up again. Guess it's back to work for me. Let's both keep on keeping on. That was excellent work, Sam. Thanks to you, the better part of the Western continent has access to our services. Now it's time for you to head north and continue to expand network coverage. It is imperative that you connect all of Australia, stabilizing the environment and eliminating the remaining anomalies. There will be challenges, of course, but I know you have what it takes to overcome them. I expect more great things from you, in short. Sam, this is Tom here. We believe that we finally determined the location of whatever's thrown the tar currents into chaos. The chiralium levels there are pretty high, though, and BTs are almost certain to be present as well. I hate to ask, but would you mind taking a look for us? It's close to your current position. I've sent you the coordinates.
We're counting on you, Sam. Ён знайшоў месца, якое перашкоджвае плынем смалы. Well done. Яно літаральна тут Oh, паблізу. Sam! Ой, не паціснуў. Так. Вось тут ён прапануе паглядзець. Анамалія. Добра. А што ў нас па мапе ўвогуле? Так, рэгіёны. Мы, атрымліваецца, вось новы рэгіён, новы, уздоўж ракі гэтай. Так, мы па сутнасці, яшчэ тут 2 кавалкі дарогі, а вот 3 падаецца. Так, 3 кавалкі дарогі. Я нават думаю, што нам, чтобы нам такога зрабіць з гэтым. А хацелася пабудаваць дарогу, канешне. Хацелася б яшчэ... якая цікавая штука. Што ты такое? Хацелася б сабе атрымаць усё ж такі вось гэты кавалак цэнтральнай Аўстраліі, але я так разумею, мне ўсё яшчэ патрэбны, ну, скажем так, сюжэт. Мне па сюжэт туды правядуць альбо што? Не ўпэўнены. Дарэчы, дзякуючы гэтай штуцы можна сказаць, што вось тут унізе будзе яшчэ адна база асабістая. Незвязаная. Ну да ладно. Давайте так. Зараз невялічкі перапынак. Я з'езджу да... выканаем вось гэты квест, раз ужо ён тут паблізу. Разбярэмся з анамаліяй, якая адбываецца зараз. І з'ездзім да нашага даследавальніка, не даследавальніка, вынаходніка. Да вынаходніка з'ездзім, таму што да яго былі грузы літаральна на беразе гэтага месца. Яны раней не з'яўляліся, але калі я ўжо пракаціўся апошні раз, яны з'явіліся. Так што варта было б проста гэты бункер адчыніць. Вось, гэтую лакацыю тады можна забыць і атрымаць сабе квест. Ну, калі атрымаюць, то квесты яшчэ на яго будуць. Добренька. Зараз невялічкі перапынак. Хутка да вас вярнуся. Машына зараз пад дажджом. Я не жадаю, каб яна шкодзілася, таму я пастаўлю паузу. Тым больш мала ли што яшчэ пачнецца. Давайте я просто пакіну на паузе з мапай вас. Добра? Зараз буду.
Зараз працягваем. Так. А давайте знаки выставілі на дарогі, якія каля нас. Хтосьці ўжо даставіў грузы, то бок, глядзіце, мне адзін кавалак дарогі пабудаваць. Там літаральна 80 металаў, 100 керамікі. Тут таксама смешна, метал, керамікі, крыху зусім. Вось гэта трошкі больш, і гэта таксама мала. У выніку выглядае так, што я, ў прынцыпе, магу дарогу гэтую дабудаваць вельмі хутка, як мінімум гэты кавалак. Вельмі проста. Пытанне, конечно, што рабіць з кавалкам дарогі, які будзе вось тут. Вось дзесьці ў гэтай частцы, так? Таму што яе я не бачу. Мы не ведаем, дзе яшчэ, куды яна вядзе. То бок, ну, дзе яна... Мы ведаем вось гэты кавалак. У гэтай частцы дзесьці. Гэта генератар. Вось гэты кавалак мы ведаем, дзе. Вось, але на яго шмат патрэбна. Ён не спалучаецца з астатнім. Ладно, давайте асноўны квест пакуль. Гэтыя металы, матэрыялы. Што ў мяне на спіне, колькі ў мяне? Я бы, может быть, тады і адвёз зараз просто. Калі мне на спіне літаральна. Кераміка і металы. Это, па сутнасці, тое, што і патрэбна, правильно? Давайте сходим просто туды. А, вот не сходим, просто скатаемся. Бо гэта метр туды, метр назад. Не праблема. Праблема толькі ў надвор'і. Оп. Браматрус. Яшчэ один браматрус. Ё-моё. Я просто не вельмі жадаю ўначы змагацца, чтоб там не было ў анамаліі. Потому что не бачна ні халеры. Будзе такая сабе бойка, калі будзе. Так, моцныя браматрусы. І... А дарога у нас была... Дзесьці ж недалёка, вось яна. Это реально за рогом тут было. Бачна базу бригандов. Бачите, вось літаральна. Тут. Okay. Так, это кавалок дороги вернем. Ёсць. І зараз па ёй жа можам вельмі хутка даехаць да наступнага кавалка. Гэта літаральна, каб выкарыстаць рэсурсы, якія нам не ёсць, і адразу ператварыць гэта ўсё ў дарогу. Я спадзяюся, бриганды на мяне не нападуць, што я блізка да іх базы пройду. Угу. А тут дорога прорывается. Не могу неяк. Так просто не переедешь. Придется съезжать. Я ж спадзяюся... А, я ў чырвонае уехал. Ну добра, што машына гэта можа адолець. Варта было бы просто дачакацца раніцы, нягледзячы на тое, што гэта бы нашкодзіла машыне. Просто дачакацца яе і нармальна было бы. Так, вось там дарога. Але мне придется съехать униз. Зараз.
Збіраўся рабіць асноўны квест, але я зразумеў, што мне карысней зараз проста пакатацца пакуль. Машина. Дякуй. Поехал. Может, тут проедем. Тут як бы глибоко, але не зовсім нешта жудасное. Вельмі хутка з'едае батарэйку гэта. Так, мне павінна хапіць на гэту кавалак дарогі, на наступнай ужо не хопіць хутчэй за ўсё. Пачакай, хералей тут. Альбо што? Керамікі не хапіла. Смешную колькасць 30. Так. Так, мне керамики не хапило. Ой же холера. Давайте вежу побудуем. Как поглядите, есть керамика тут поблизу. Бог, это вельми неприемно. А, яшчэ пакуль не так. Вось так. Матэматыка важная. Так я з сабой просто тыпу еду, вязу. Я спрабую неяк час, ну, карысна правесці час, скажем так. Давайте адзначым ужо гэтых. Раз уж яны там. У іх лагеры ёсць керамікі дастаткова. І у іх ёсць постбокс. Даволі далёка ад базы. Я магу ім скарыстацца. Гэта груз. ПКК. Як бы хацелася б скіпнуць час, але ў той жа момант я не жадаю скіпаць час. Вось такая сітуацыя зараз. Ну, іх там дакладна керамікі хапае. Дарэчы, яны дзесьці ўсе хаваюцца ў асноўным пад дажджом. І гэта файны момант, калі на іх можна напасці. Пры гэтым з верагоднасцю таго, што яны мяне ўвогуле не заўважаць. Іх там усяго 9. Давайте поглядим, может быть хотя бы в этом постбоксе поблизу атрымаецца забрать. Бо он літаральна поблизу каля нас. Я на гэту тэрыторыю не праглядаю. Там, як бачыце, пражэктар гэты, і ён кудысьці на іншы бераг глядзіць увесь час. А не ў наш бок. Так, ось он. О, не, пачакайце-ка, яны тут паблізу глядзяць. Сэнсар гэта для сховішча. Металы, хімікаты. Халера, няма. Перавозчык, які гэта, як он, не перавозчык, вазочак. Ён, які належыць іншаму гульцу. Пакет з крывёю. Ну, груз было бы добра, конечно, адсюль увесці, але я туды не накіроўваюсь, нават і не збіраюся ўвогуле. Ось жа халера.
Просто кераміка, як би там ёсць. І адносна недалёка. Просто там 3 ворага. Вось такая праблема. Металла, кераміка, вось керамікі дастаткова літаральна у гэтым будынку, а там 2 ворага, так? Правильно я разумею? Здабыть себе керамики. Я не збираюся полностью всю базу чистить, хотелся просто литерально позбавиться. Блин, я не могу зразуметь, он у мой бок глядит ці не? Их там 3 увогуле. Яны типу у машине альбо что, я не могу зразуметь. Не, на гэтым адзначае толькі 2. Выглядае так, быццам бы там 3 чалавекі. Во. А, яны чакаюць на машыне. І трэці там стаіць. Усё зразумеў. А кераміка у руках у аднаго, хто водителем з'яўляецца. Вітаю, бандит Михаил, вітаю у суполцы. Так. Блин. Я ж не змагу, не выносячы іх усіх, на гэтым разбірацца. Што калі я паспрабую іх увагу просто прыцягнуць? У мяне была графічная граната. Я магу ёй скарыстацца. Дзе яны там былі? Вырашэнню, можа быць, ёй скарыстаемся. Не тут. Ось тут. Павінна быць ты. Это стелс, каб схавацца. Крывавы бумеранг, дым. Вось. План такі. Я кідаю сабе просто увагу іх прыцягваю вось туды куды-небудзь. Так. Кінуў. Як яе актываваць? Актываваць. Так. Вось 3 з іх. Яны пойдуць правяраць. І ведаеце што? Я зараз стікі ган. Блин, один чел загороживает от іншого. Не отрымаецца нормально. Один з ворогаў загарожвае таго, які з керамікай. І яны пабеглі назад адразу. Можа яны размяркуюць трошки па-іншаму. Не, яны адразу ў транспорт полезлі. Тады. Можа я ракурс іншы падбяру? Не, он там сядзіць так, што я яго просто не пабачу. Правильно? А як я даведаюся, што стікі ган спрацуе? Альбо пакуль я не стрэльну, я не даведаюся. Так? Просто металл я ў іх скрасці магу хоць зараз. Не праблема. Гуму могу скрасці. У меня нейкі індыкатор змяняецца. А, вось, індыкатор змяняецца. То бок я магу стікі ганом, калі я ведаю, што я траплю. Можа я ракурс нейкі знайду цудоўны. Вось, у іх гэтага можна чэлу скрасці. А ў таго не магу. Вось жа непрыемна, а? А цябе паляціць груз. Ну, по выглядзе яно таку не варта, насамрэч. Я цэлую базу просто падыму на вушы. Толькі для гэтага. Это такое сабе. Блин, а хацелася б. Трошечки керамікі. Ладно. Давайте дойдем тады до месца, до адпачынку.
І негледзячы на тое, што машына атрымае пашкоджанне, я просто прамотаю на раніцу і зробім місію асноўную тады. Халера з ёй з дарогай. Да не, нормально, нормально, мы потом побудуем. Просто зараз адчуванне такое, што я просто згублю час. Дальше сховішча можна, давайте зробім. Блін, а сховішча машину можна прикрити своїм сховішчам, ні? Грибочком своїм. А то машина, як ви бачите, пошкоджена нормально так, уже. Просто, блін. А час який? До раніці просто ожидають дочекатися. А ми у середині ночі. А чому рано? Давайте тоді поспробуємо грибочок побудувати навокал. Які я не побудую, тому що мені нема ПКК. ПКК скончилися. А пошли я використав на вежу. Була б зараз дорога, значно простіше було б вернутися, але ні. Скрадзем ПКК у брыгандаў. Не, ну, просто гэта яшчэ губленне часу. Мы ў выніку нейкую лухту робім, якая расцягваецца ў часе яшчэ далей. Потому что мэта агульная прамотаць час па сутнасці, больш нічога. Ну, і пабудаваць дарогу, калі атрымаецца. Просто тады ўжо бойку з брыгандамі трэба адкрываць, а я нешта не жадаю зараз гэтым займацца. Я зараз прыеду ў анамалію, каб пад тым грибочкам схавацца, правильно? А той грибочак увогуле не на іншым беразе? А, не, я не той бок ляжу. Не, нормально, мы под грибочек подъедем. Давайте. Давай, машина, едь. Хотелся поглядеть на крадзеж ліпучка чалавека. Не, ну, ён та цудоўны, ніякіх пытанняў. Працуе 100%. План быў бы просто такі, типу, мы страляем ліпучкай і адразу звальваем адтуль. Ну што? Добра, адпачываем. Да раніцы. Машыне капзда, як вы бачыце, просто прастаяла пад таймфолом даволі доўга. І гэта машына, якая насамрэч даволі дарагая нам абышлася. Оп. Добра. Оп. Пошли отсюда. Хотя бы днем мы хоть штосьці бачым, а то такая уже холера была. Аномалия, где ты? Аномалия у гэты бок. Я думаю, что калі туды на машине приеду, про машину можно забыть просто одразу. Мне падаецца, машина яшчэ больш горша. Яшчэ горш, по-моему, ёй стала. Ну ладно, хотя бы хоть трошки покатаемся и поездим. Может быть. Аномалия 10 там.
У першай частцы ровары нават пад грыбочкамі псаваліся. Ну вось мне падавалася, што такое прыкольна. Ну, гэту машыну мы ўсё можна забыцца пра яе. Бачыце? Вось гэтае месца, анамалія. Что? А ё-моё. Это по типу як Warzone, тільки не Warzone. Нічого не зрозуміло. Ну, падобна на Warzone, як з першої частини. Тільки там було, ну, якби... Ну, в принципі, спочатку ні халери не було зрозуміло, потім стало зрозуміло. What in the world is this place? Вау. Alan Wake почався.
Добра. Я могу ўсё забрать, калі я жадаю. Ну давайте ўсё забяром. Where are we? The spirits of the dead are close. Ви бачили, там була жанчына нейкая шла. Таксама заўважылі. Тут просто глядзіце, ёсць цені просто людзей, і гэта было яшчэ ў першай частцы. Heads up, Sam. It's not safe. Добра. Бяспечна, так небяспечна. Давайте для тех, хто не ведае, таму што тут і паралелі ёсць з першай часткай, але яно па-іншаму. У першай частцы быў персанаж, забыўся як персонажа самого клічуць, але персонаж актора Маца Мікельсена, так. І гэты персонаж перажываў бясконца баявыя дзеянні. Мы траплялі на яго бераг, па сутнасці. Яго бераг гэта бераг баявых дзеянняў. Пры гэтым любая вайна, па сутнасці. Там В'етнам, Першая сусветная, Другая сусветная. То бок гэта ўсё перамешваецца разам і знаходзіцца ў адным месцы. Вось. Мы жа трапілі як у такую ж на бераг чалавека, які таксама, я так разумею, вось гэта чалавек якраз такі ваенны, які Solid Snake. Вось. Тені застаюцца, бачыце, вось, там людзі. Вось. І яны, гэтыя тені людзей, яны як бы з'яўляюцца і знікаюць. Але гэта, па сутнасці, до нас едуць, альбо што? Так, падаецца до нас. Я просто чуў мотоциклы. Як вы бачыце, Don't underestimate them. яны не зусім людзі, і гэта хутчэй часткі пляжа гэтага чалавека. У іх ёсць вінтоўкі. Могу схавацца ад іх, каб яны нас не заўважылі. Ёсць верагодна, што яны прабегуць проста міма. Мне падаецца, малаверагодна. Давайте на усялякі выпадак адразу достанем сабе вінтоўку. Я возьму не сваю, а тую, якую зараз знайшоў. Яны прайшлі міма. Упс, мяне заўважылі. Раз один. Минус другие. Да, блин. Оп, нашел. Отрымливается нормально. А паразмаўляць, ну нешта не выглядала, што яны вельмі ждаюць размаўляць з намі. Дарэчы, давайте у іх вінтоўку таксама забяром, бо зброя нам тут спатрэбіцца. На жаль, даволі заўважны у нас заплечнік, можна было бы і кінуць частку рыштунку, просто для зручнасці. Ага, зразумеў. Нам без той... Я жадаў яе прапусціць. Як ж яна там... Смаляная пушка, гэтая гармата. Ты пойдзеш са мною. Яна шмат месца займае, таму я вырашыў яе не браць. Але ад агня, мне падаецца, па-іншаму і не пазбаўлюся.
Гэта чэлы з Альтерса не прыехалі нас воевать. Ну добра, што... Не, ну, з Альтерса яны хаця бы не пачыналі агонь адкрываць адразу. Як толькі нас пабачылі. Так. Поставім, каб яна не губляла набояў. Так. Меня тут поускутываемся. Нам того не варто. Я тут дотягиваюсь альбо не разумею. А потом бы дотягиваюся, огонь там не возникает. Ну ладно. Давайте подберем с собою. Я не упомню, что добрая идея. Может, варто. Я могу подвести я? Так, могу подвести. Удобно. Я подать сам ворох одразу заявился. А, он подорвался одразу. А, не, он не подорвался, ни калеры. Ты помер? Не клачатка. Я кур'єра не снайпер. Ну так, не, насамрэч страляць трошки змагацца стало прасцей, мне падаецца, але незначна. Яно як бы не асноўнае ў гульне ўсё роўна. Я бы ў гэтую гульню для боек не гуляў бы. Так, добро. Все разваливается. Мне падаецца, придется у просто лоб у лоб змагацца. Просто можно забыть. Минус один, минус другие. Так. Есть. Оп. Где там? Я не бачу неплохо. Он показывает и направо. Да. По мне... А, з мостку. З мостка, так? Ось. Где он там? Да, блин. Я ледь його бачу там. Подається усё, так. А, гэта зброя, по-моему, страляе, дарэчы, маёй крывёй, не? Давайте яе пераключым. На стороне отправляется 1000. Дякую великим этой горы. А я могу... Я не вельмі зразумеў. Я магу іх паглядзець, у чым яно страляе? Так, вось гэта. А што мне ў руках? Чым конкретно? Так, это ўжо скарыстана. Давайте гэта кінем. Военная вінтоўка гэтая. Я не могу зразумець, я страляю вось гэтай штукай, так? Ой, я набояў... А, вось, так, дакладна, гэта яна. Давайте тады яе таксама на зямлю. Я бы скарыстаўся тады сваёй лёгкай. Яна больш эфектыўна, мне падаецца, будзе. Няма крывавых куль? Ну тады добра. Бо нешта... Ну, мне кроў там сышла, але гэта мне маглі просто настраляць. Ці браць дробавік з сабой? Давайте возьмем. И давайте турели разгрузим, дарэчы. Где она? Я просто ее скину. Есть. Подаецца ў парадку, правялі сюда.
Ау. Это ж фейерверки, чаму яны такія так шкодзяць, што гэта ўвогуле? Гэта яго ўспамін альбо фантазія? Добре, яны разбегліся. Wait, are they trying to lay a trap for us? The Odra deck is reacting to something. We should keep an eye on it and proceed with caution. До речі, ага, я бачу ось їх позиції, бачите? Жовтеньким виділені, я так розумію, якраз такі саме головне. Калі гэта пастка, я магу зрабіць пастку на пастку? Афганскія флешбекі. Прыкладна так гэта і працуе. Па сутнасці, калі просто прыклада у нас не той капшмат, у нас ёсць адзін чалавек, гэта Кліф, по-моему, так? Як яго клікалі. У Кліфа былі рэальна, ну, в'етнамскія флешбекі месцамі. Ён удзельнічаў у нейкай, ну, у баявых дзеяннях, але яго бераг пераўтварыўся, скажем так, у аб'яднанае месца вайны. То бок, ну, гэта проста адлюстраванне вайны ва ўсіх магчымых яе варыяцыях. І гэта, я, скажем так, нават не ўпэўнены, што гэта толькі... Там, па-моему, нават казалі пра тое, што гэта не толькі яго бераг, гэта бераг некалькіх, увогуле, ну, такі, аб'яднаны бераг ваяроў. Вось, і вось ён на ім у бясконцай вайне. Вось ён там у пасцы, той сядзець. Я могу падняцца наверх? Мяне хутчэй усё заўважыць, не? Калі я пайду, хутчэй усё заўважыць. Бачыце, ён там жоўтенькі, так? Вось гэта чал заўважыць мяне, мне падаецца, і калі я толькі высунуўся. Але мне файна было бы забрацца куды-нибудь наверх і зверху іх расстраляць. Ці трапіць на той бераг Дай Хардман. Там неяк складана, там гэта не тое, каб гарантавана ёсць нейкія зразумелыя правілы, проста хутчэй тэорыі. Ведаць, якая цікавая штука. Я тэарэтычна магу... Калі б мне была снайперка, то я бы мог яму напрямую настраляць. Транквілізатарам скрозь іх броню я бы не спадзяваўся трапіць. Ну што, мы можам пачаць атаку, ў прынцыпе. Яны мяне не бачаць тут. Альбо я могу залезці наверх. Вы мяне не заўважылі, вы мяне не заўважылі, вы мяне не заўважылі. Халера. Вы мяне не заўважылі, я сказаў. Ёсць раз. There's too many. You can't handle them all by yourself. У сэнсе. But maybe you can split them up. Take them one by one. Яны так ужо раздзяліліся даволі добра. Так, один унізе под нами.
Кліф хоць казаў нешта? Кліф казаў нешта? Кліф не казаў ні халеры. А, не, ну ён размаўляў з намі, але там такое было. А дзе ён? Усё яшчэ пад намі, так? Мне, па сутнасці, не патрэбна ваяваць з гэтым. Мне патрэбна ваяваць во з тым. Бачыце? Мне патрэбны хазяіны гэтага берага. І сэнсу лезть супраць ворагаў насамрэч не той, каб шмат. Тое ж самае і з Кліфам было. Дарэчы. Няхай яны дома гэта правяраюць, так. О, яны нават звонку пайшлі. Цудоўна. Штурмуюць будынак. Мы дажакаемся, пакуль гэты чел падставіцца, і мы на яго нападзем. А тут няма. Так. Ён там? Дарэчы, гэта ж BT, па сутнасці. Гэта не людзі. Мясцовая Вальгала. Ну, вось падобная. Гэта BT, дарэчы. І гэта важна, таму што зараз я скарыстаюся крывавымі гранатамі, якія насамрэч больш эфектыўныя супраць іх. Альбо нешта не працуе. На Warzone, калі ваяваць, то ваяваць супраць гэтых прызыўных Кліфа бескарысна. Трэба вылаўліваць момант і атакаваць самого Кліфа. А тут жа, хутчэй за ўсё, працуе тое ж самае правіла. Да блін. У ідэале злавіць яго ў пасцы у нечаканы момант. І... Это што? Нешта мне не падаецца? Не падабаецца? Бяжым. Так, у нас набояў літаральна не засталося. Это просто выкидываем, берем их винтовку. И таксама набою няма. У чаго ёсць? Вось у гэтага ёсць. Так. Добра, ён выбухнуў і знік. Ён дзесьці ў тое месца бяжыць. У вежу, так? Ён прызывае яшчэ зараз. Пераключаемся на гранаты. Драбаш дапамог. Ну, на жаль, я сабой не ўзяў. Ён там ляжаў на зямлі. Але гэта ўжо... Я, блин, застаюся без яго. Блин. Я не думаў, што яны тут саскочуць. Сур'ёзна, ён пакуль падаў, ухіліўся. Вось жа пачвара. Ты будзеш кідаць што-небудзь? А, гэта скончылася, зразумеў. Іншыя гранаты. Застаўся ён там зверху. Што, гранаты зноў зніклі? Чаму яны так хутка? У іх там павінна быць па 5, не? Што за халера? Дарэчы, нас тады зацягвала на бераг Кліфа, бо мы былі звязаны, то бок і з Неснейкам мы неяк звязаныя. Магчыма, таму у нас, мне падаецца, прасочванне ідуць да яго. Там у адным кадры было нешта падобнае на вось гэты бераг. Ён зноў перасоўваецца, не? Вось он. Да, блин. Ось, яго забіла крывавай гранатай. Где винтовка?
Куди він пересунувся, я бачу. He's too quick. Must have gone up to the roof. На дах. На який дах? На великий будинок это? Туди? Ні, не бачу. Я не побачив, куди він вибухнув, куди він полетів. А, ось туди, бачите? Літерально насупроть. Добро. Лезем за ним. Ну, зброї не той капшмат. Это не то. Давайте-ка. А, дробовик у меня есть. Только... А, я подумал, что его не шмат набоїв, тому що їх усяго 16. Зрозумів. А наш грузовичок, до речі, він може відправлятися, в принципі, зараз у смітницю, тому що він нічим нам не допоможе і просто займає місце на усім гэтым. Пакети з крив'ю так само їх не шмат. Усяго не шмат. Грузовичок просто хоч і корисний, але він займає... Він вельми зауважним нас робить. Давайте його зараз розгрузимо. Так. Просто ты идешь на подлогу. Сейчас все его просто сгубим, але нехай будем. А, отделите его от нас. Так-то лепей. Реально просто он вельми бачно. Вазочек. Ну, вазочек застанется. Давалось, тут граната была здесь по дороге, не? Так, один ворог там. Они разошлись трохи. А, гранати ось напереді. І файно було б забрати. До речі, бумеранг може допомогти зараз. Цікаво. Давайте бумерангом поспробуємо скористатися. Де він там? Що цікаво ще, нас на гэтый берег забрало разом з лялькой? Во, бумеранг. Вельми эффективное супрабитие, наказали. Ну, эффективно. Сапраўды, эффективно супрабитие. Адзінае, толькі яны туды збегліся праверыць, што адбываецца. У голову трапил? Есть. Бумеранг имба, я скажу вам. Коли у голову яшчэ трапіць, то ўвогуле кайф. Ну. А, крыві больш сосаць перад тым не кідаю. Забываюся, што гэта опцыя ўвогуле. Ён прызаве яшчэ, так? Альбо ён там... Оу! Ага, зразумеў. Мне придется тут скокнуть. Граната есть? Я забыўся, што можна зараджаць. Я не спрабаваў ім змагацца да гэтага ўвогуле. Дробавік возьмем з сабою. Я нават не подозряю, што мы тут. И мы гэтым скористаемся просто. Прицеливаемся в голову. Полностью заражены. Трошки... Не... А, і ён знік. Куди він пересовується? Не, він тут. Ён усё яшчэ стаіць, до речі, не здогадываецца, што мы тут знаходзімся. Толькі зараз ён на наш бок глядзіць. А уже догадывается. Ладно, почекайте-ка. Гранату ў яго будем кидать. Ёсць какая-нибудь... Тут 4 засталося, тут одна. Давайте вось гэты
Гэту скарыстаем. Чым крутая крывавая граната? Яна яшчэ перашкаджае, гэта нават супраць кліфа было вельмі эфектыўна. Вы кідаеце пару крывавых гранат і пачынаеце дастрэльваць. Гэта максімальная складанасць была вельмі важна. Так, ён туды кудысьці пабег. Оп, і ён перасунуўся на тое месца. Ау! Ой-ой-ой! Ну цішай, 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 цішай. Неяк жорстка. Яны мяне ўжо заўважылі, так? Падаецца так. Мы камар мазахіст самі смокчым у сябе. Так, ён сам адзін сюды пабег. Пры гэтым ніхто больш не пабег. Бачце, ён сюды назірае. Астатнія, а вы вырашылі, што вы можете, ў прынцыпе, просто спакойна ісці просто скрозь полымя прям, так? Просто, зноў жа, тыя злева мне не патрэбны, мне патрэбны толькі ён. Раз. Полетела граната. А! Вы здзяўбалі залазіць на ўсё. Бачыце, я яго перамог і адразу і пачвары зніклі. Так, куды ён перамяшчаецца? Прыкладна ў тое месца. Толькі я яго не бачу. А, ён у цэнтр зноў вярнуўся. Калі спяшацца за ім, то ў прынцыпе можна спідраніць гэта. Бачыце, вось ён тут. Гэта можна, калі кропкі яшчэ ведаць, гэта значна прасцей будзе. Ёсць. Хто ти такий, мужик? Did he say Nirvana? Is he implying this is some sort of realm for the enlightened? Зноў жанчына, якая была сярод прывідаў. Што за галера? It's her, isn't it? The girl from before? Яна выбралася з I берага? have no idea what just happened, but we should probably take her back to the DHV Magellan, huh? Добра. Але ж яны ў Новай Зеландыі жывуць, я нават не ведаю, хто гэта такія. А типу тасманскія д'яблы?
Я шчыра не ведаю. Для мяне гэта жывёлкі нічога не кажуць, але Тасманія яна ж паблізу Аўстраліі, а я думаю, што тут жывёлкамі блытаніна вельмі жорсткая адбываецца зараз. Месца ў грузавіку прыдасца, ну гэта праўда. Але я так разумею, нам імгненна зараз на Магеллан перанясуць без неабходнасці даставы. Прадказвае гэта самае, як ну будуць снарады як будуць працаваць, тады легчэй іх пазбягаць. Гэта даволі файная штука, я бы ўзяў. Крысалід. Ні халеры не зразумела. Дайте сюжета давали. Давайте, наваливай. You look better already. That's a relief. While you were recovering, we managed to learn a few things about our mystery girl. When you feel up to it, come to the room next door. Don't push yourself. Take your time. Так, давайте спочатку звичайні штуки. Порозмовляти з Долманом, сходити у душ, привести себе у порядок. Проверим Лу. Зараз пойдем далі по сюжету, поглядим, що нам ще розповідуть. Бо вельми цікаво. Долман, что ты думаешь? Are you sure you're all right, Sam? I did notice that you were tossing and turning in your sleep. Ну, як ти думаєш, за чого Долман? За чого ми дрена спимо, а? And I'm still not sure what to make of the girl we found in that other place. Why don't we do as Fragile suggested and visit her in the next room? Давайте быстренько в душ. На DVNT Original Sin 2 отправляется 1000 эти кверики. А что я могу там? Бачите, знову злева. Колькость. Что за колькость? Бачите, вось гэтая штука?
Вось гэтая. На сцяне, якая нармальна не фокусіруецца. Колькасць павялічылася, было на 2 менш. Каго двух я... Што я яшчэ зрабіў такога, каб атрымаць яшчэ 2? Гэта сюжэтны прагрэс, альбо гэта BT? Колькасць BT. Але лялька сапраўды размаўляе, бо гэта таксама самы галюны. Я думаю, што сапраўды. Ну, я думаю, лялька якраз такі рэальная. Колькасць з'едзеных піцаў кліентаў. Да мне проста цікава, ну, тыпу, гэта калі на ачыўку нейкую можна прыйсці вось з гэтым. Я бы хацеў, канешне. Так, давайте хутенько погляджу запас гранат. Я могу додать. Что за новые компоненты? А, у меня там была... Где же яна? Сонечная панелька. Але я бы пакінуў, у мяне і так уже даволі комфортно, я бы нічога не заменял. Зараджаю батарейку Сэма. Гэта не такая вялікая праблема. Дадатковая батарейка для Сэма. Таксама не праблема. І не только маю праблему ўвогуле з сэмаўскімі батарэямі. Добра, давайте... Я не ведаю, я просто спрабую расцягнуць момант. Внешні выгляд, і у нас, по-моему, костюм толькі вось гэта. Камуфляж новы. Гарадскі. Які я не... Ну, як вы разумееце, гарадскі камуфляж гэта вельмі асаблівы момант такі ў гульне, вельмі рэдкі. Колькасць з'едзеных піцаў кліентаў. Можа і такая ачыўка ёсць. Добра. А, Долман. У Долмана апошняя фраза, так? Сподіваюся, апошняя. I just can't stop thinking about that place. It was filled with the spirits of the dead, a vast number, beyond counting. And the man who attacked us without any explanation. I don't have any idea who he is. Do you? Мне падаецца, пра наша прасочванне якраз такі да яго ідзе, я ўжо сказаў гэта. Таму што там было падобнае... Адзін з успамінаў быў падобны на тое, што мы бачылі там. It's like the beach in that regard. Time flows differently there, relative to how it does in our world. Those battlefields you once journeyed to were also pockets of reality outside of ours. But this was different. Perhaps we'll be able to understand it better if we ever get the chance to go there again. Which isn't to say that I want to go back. За гарадскі камуфляж наши вайсковыя не паб'юць? Мы будем откидываться от их бумерангами, все нормально. Можно не бентежиться. Ну что, пошли. Ого. This is what happens when she has nightmares, it seems. There are those who connect with the beach during REM sleep, allowing a tremendous amount of chiralium to flow into their bodies. Hey, is your wrist gonna be okay? Yeah. We ran some blood and DNA tests on her. And checked her for signs of injury. As far as we can tell from a medical perspective, her health is in perfect condition. But that doesn't make the chrysaloid shell in which we found her any less troubling. Not to mention the tar-like fluid that came pouring out of it. We're still analyzing both. And there's more. You mean those suckers? Indeed. But that's not what I'd call them. Much closer to a chiral rash, I would say. You know how chiral allergies can sometimes trigger goosebumps? It's like that, except a fair bit worse. The tar-like secretions can accelerate the passage of time on contact, it seems. We suspect she has dooms too. And that when she's levitating,
she's experiencing the nightmares common amongst sufferers. That space or realm she left behind to come here. The fellow we saw called it Nirvana, I believe. But to me, it looked like the land of the dead. Even so, she's a living human being, and I believe that she was born in that place. After things settled down, I spoke with her for a little. Or tried to. She was still in shock, which made it harder to communicate. Did she tell you her name? Doesn't seem like she has one, as far as I could tell. So, I named her myself. Tomorrow. Tomorrow, huh? Sam, it's Charlie. We've recently received a report of brigands engaging in suspicious activity to the west. I'm sure you'd like to push on, but I don't think we can afford to ignore this. Please access the DHV Magellan's delivery terminal to undertake this main order. Наконт дзяўчыны. У мяне ёсць тэорыя. Тэорыя можа апынуцца праўдай. Калі вы ведаеце адказ, не трэба на гэта адказваць. Калі вы баіце спойлераў праз здагадку, то ну вы не на тым канале зараз. Таму што моя тэорыя вельмі вар'яцкая, што гэтая жанчына, і яна была ў трэйлерах, я зараз узгадаў так. Ну, яна была ў трэйлерах, і яна была у нават адным з самых першых трэйлераў. Вось. Што такое сам? Вось. Карацей, якая тэорыя ў чым? У тым, што гэтая жанчына, і ну ўжо тэорыя з'явілася пасля таго, як Лу памёрла, што гэтая жанчына ў трэйлерах, вось яна зараз перад намі з'явілася, што гэта Лу. Як вам такая версія? Чаму Лу? Яна памёрла, альбо часткова была перанесена, ну альбо была перанесена на пляж і вырасла на пляжы, пакуль мы тут хадзілі туды-сюды. Таму што час ідзе па-іншаму там. Вось і ўсё. У выніку у нас ёсць чалавек, які вырас да дарослай дзяўчыны за даволі кароткі прамежак часу, але яна нічога не ведае пра наш сусвет. І яе гісторыя далей будзе развівацца вось такім чынам. Гэта проста тэорыя, гэта я не ведаю, дарэчы, што мне сам спрабую сказаць вось гэтым сваім жэстам. Вось давайте разгарнемся да Долмана. Вось я не ведаю, наколькі гэта праўдзівая тэорыя. Калі вы ведаеце адказ, не трэба на яго адказваць. Калі вы ну ніяк не трэба на гэта рэагаваць. Вось я просто думаю такую вось думку, але яна можа быць непраўдай зусім. То бок у нас для таго, каб гэта пацвердзіць, нам патрэбна гуляць далей, і толькі так мы можам даведацца. Гэта выключна проста здагадка. У мяне недастаткова інфармацыі для гэтага, але яна падыходзіць для гэтага. Зноў жа, глядзіце, у Death Stranding вельмі абмежаваная колькасць персанажаў заўсёды, і ў першай і другой частцы важных персанажаў для сюжэта. І калі табе даюць новага персонажа, заўсёды ёсць верагоднасць, што ты нейкім чынам паспрабуеш іх звязаць з папярэднімі персонажамі, а персонажаў не той каб шмат. І ў выніку тут як бы становіцца, скажам, складана. З іншага боку, я вось кажу гэта, але Кадзіма таксама вельмі файна ўмее граць на чаканнях, і калі ён не жадае, каб вы аб чымсьці здагадаліся, вы аб гэтым не здагадаецеся. Калі ён жадае, каб вы здагадаліся аб гэтым, ён дасць вам падказак дастаткова, каб вы здагадаліся, але калі вы не здагадаецеся, ён вам потым яшчэ і патлумачыць. Вось. Кадзіма вельмі добра працуе з чаканнямі, таму калі я такую тэорыю зладзіў, ён альбо хутка яе аправергне нейкім чынам, альбо будзе падтрымліваць як бы гэтую тэорыю, а потым, дарэчы, што цікава, у такіх вось здагадак ёсць нават цэлы падыход з пункту гледжання расказчыка. Калі вы сутнасць добрый, ведаеце, вось калі у вас з'яўляецца крутая тэорыя, і вы аказваецеся, ну гэта вы маеце рацыю ў выніку, як вызначаецца, гэта добрая праца гэтага самага
пісьменніка альбо рэжысёра альбо сцэнарыста, гэта добрая праца. Калі вы здагадаліся о правільным варыянце, гэта добрая праца. З вами добра згулялі ў гэтую гульню. Калі вы не здагадаліся ўвогуле, у вас не было такой здагадкі, то вы нічога не прапусцілі, усё добра. Вось. Калі вы не чакалі чагосьці, але на гэта было дано дастаткова падказак, гэта можа быць, гэта вельмі тонкая мяжа. І вось тут яна пераўтвараецца ў вельмі тонкую мяжу. Калі штосьці адбываецца, і вы гэтага зусім не чакалі, і нічога у гульне, фільме, кнізе на гэта не падказвала, гэта хреновая. Ну, гэта вельмі дрэнная праца сцэнарыста, таму што гульцу, чытачу, назіраючаму чалавеку патрэбна даваць дастаткова падказак, каб ён сам прыйшоў да правільнай высновы. Пры гэтым ён будзе адчуваць сябе лепей, чым калі для яго нешта адбылося зусім нечакана. Зусім нечакана. Трэба тонка вельмі трымаць мяжу, даць дастаткова падказак, але пры гэтым, калі вы жадаеце, каб гэта не раскрылася до конца, самыя ключавыя патрэбна іх блытаць, карацей, паміж сабой, каб чалавек быў блізка да адказа, але ў той жа момант не здагадаўся. Вось. Это складаная праца з гэтага тонкай мяжы, але здагадацца, калі вы такія, я здагадаўся, чым ўсё скончыцца, гэта добрая праца насамрэч сцэнарыста. Это звычайна даволі добрая праца. Таму мне не спадабалася экспедыцыя 33. А экспедыцыя 33 просто, наверное, яшчэ не скончваецца гэтым. То бок гэта не галоўная гульня. Не спадабаўся сюжэт. Не, у экспедыцыі 33 падказкі на кожным месцы, насамрэч. Візуальны стыль гульні, як аб'екты некаторыя працуюць, адчуванне нейкай незразумелай магіі, усе падказкі былі на месцы. Вось. Такая вось справа. Так што я скажу, што у экспедыцыі 33 з гэтым няма праблемы. Тыпу, у гэтым сэнсе, вось у гэтай, у спосабе падказкі таго, што можа быць, яно вам усё было дано. Просто тое, што мы не злучылі гэта разам, гэта, скажем так, мы гэта павінна. Нам іх задра вывалілі, але ўсё было. Я вось гэта тлумачу, тое, што важна, калі увогуле нічога не вяло да гэтага, гэта проста як з паветра па тыпу дасталі, і гэта расчароўвае значна мацней. Напрыклад, гэта яшчэ і людзі раздражняюцца яшчэ, напрыклад, з'яўляецца персанаж, які задумваўся з самага пачатку, але ён нічым не казалася пра тое, што ён, напрыклад, галоўнага героя, не ведаю, галоўны герой змагаецца з босам, так, і ён праігрывае. І тут раптоўна з'яўляецца татка галоўнага героя, пра якога ўсю гісторыю не ішло гаворкі. Ці магло такое адбыцца ў рэальным жыцці? Як бы магло, але на гісторыю гэта працуе дрэнна, таму што пра татку мы, як гледачы, ні халеры не ведалі, галоўны герой пра яго ведаў, але такі, мой татка, і вы уяўляеце сабе, якое у вас будзе адчуванне, калі сітуацыя будзе разварочвацца такім чынам, што вам, як гледачу, не далі дастатковай інфармацыі, каб нават здагадацца, што гэта можа быць магчымым рэзультатам дзеянняў. Яно працуе тады, добра працуе тады, калі вы такія, яно сапраўды магло быць так. Усё становіцца на свае месцы. Tomorrow, a mysterious young woman from the world of the dead. I hope she makes a swift recovery. Мне цікавей пра яе, я не жадаю зараз выходзіць. У нас проста адправіць, зараз з брыгандамі разбірацца, а я жадаю пра жанчыну даведацца. Ладно, пайшлі. Наконт падказак і здагадацца. Я калісьці глядзеў, як дзяўчына на ютубе праходзіла першы біяшок. Яна, здаецца, пасля недзе трэцяга у Вуді Кандлі зразумела велічэзны кавалак сюжэту. Тое, што гульцы звычайна разумеюць пад самы канец гульні. Вось так і разрабляюцца комплексы непаўнавартасці. Я скажу, забейце. Before I forget, Sam, it seems you left some cargo behind outside the Northern Environmental Observatory, where the tar bubbled up before we were whisked away to the other side. You remember all that excitement, yes? Anyway, Tarman was kind enough to collect your cargo for us. It's been placed in your private locker aboard the DHV Magellan. Тарман сабраў для нас рэчы, якія мы там згубілі каля анамалій. Наконт гэтага ёсць людзі, якія здагадваюцца хутчэй, некаторыя павольней. Я часта ігнарую, калі ведаеце, я, напрыклад, вельмі па-рознаму гуляю і гляджу розныя Чарлі. Зараз будзе.
brigands to the west of the facility have got their hands on a large stockpile of weapons and have taken it back to their base. This happened shortly after the recent Tarfall abated. The surrounding area was littered with a massive quantity of cargo that had been washed up by the tar. The brigands wasted no time gathering up everything they could and hauling it back to their encampment. This included weapons and gear unlike any we've seen before. And now we've begun observing new brigand units in the field. These ones are wearing red, reinforced armor, accented with luminescent light strips. As their unique appearance suggests, they're more resistant to damage. Melee and electrical attacks are especially ineffective against them. These units have clearly been outfitted for close quarters combat, and their sudden deployment is troubling to say the least. Their presence likely indicates that the brigands are gearing up for a raid of some sort. And if we ignore this development, the brigands could use their new toys to attack the observatory, and there's no telling what might happen then. So we need to seize all of them before they have a chance to do so. Moreover, the latest data from the observatory strongly suggests an explosion of some sort occurred just beneath the Earth's surface not long ago. APAS analyzed the shockwave and has concluded that it is consistent with the type produced by ground-penetrating ordnance. This leads us to believe that the cargo the brigands secured may have included powerful explosive material. Directly assaulting the brigands using firearms risks triggering these devices, and we cannot predict how that would affect the region. Any sort of catastrophic explosion may also have an adverse impact on the tar currents. It is therefore critical that you avoid combat and secure the cargo without alerting them if possible. I implore you to take on this main order, Sam. And soon. Добре. Зараз інша проблема абсолютно у їх. Давайте. Короткий перепинок. Я трошки скончу з думкою вже, ладно, халя роз'їм. Оп. Давайте. На траву сядем. Боже. Так, наконт гісторый. Я вельмі па-рознаму гляджу фільмы і гульні гуляю. У сэнсе таго, што у залежнасці ад таго, які настрой падкідывае фільм альбо гульня. То бок калі гэта вельмі простая гісторыя, і яна такая, я буду лёгкай гісторыяй. Калі ласка, не замарочвайся. То я не замарочваюся, таму што яно накіроўвае на гэта. Калі мне падкідваюць такое, о, зараз будзе таямніца, я такі, а ў чым жа твая таямніца? Калі, ну, карацей, скажем так, я падстройваюся пад настрой, які кідае мне твор. То бок, ну, літаральна, я гуляю гэтую гульню, я даю гэтаму твору гуляць з сабой. То бок, ну, я жадаю атрымаць ад яго задавальненне, якое задумваў аўтар, скажем так. Ну, ён як бы хацеў, каб я атрымаў. Вось. І, звычайна, гэта працуе у большасці выпадкаў. О, сам падзаснуў. Вось. Для мяне гэта ў большасці выпадкаў працуе, вельмі файна. Блін, які кадр, а? Блін. Вось так. Оп. Я магу яшчэ ніжэй, вось так, на ўзроўні травы. Блін. І не тое. Я ожидаю вось як-небудзь вось такое. Удобно. Скриншотик есть. Мясцовы містер Хаус. Ты маеш на увазе Чарлі, які зараз з'явіўся, вось гэты чал. Вось. У выніку атрымліваецца, як бы, калі гульня накидывае вельмі дзіўных сітуацый, то калі ласка, гульня давай накидывай далей, мы будзем з тобой размаўляць на той мове, на якой ты жадаеш са мной размаўляць. Прыкладна так для мяне і працуе. Ось, ну і ў выпадку з Death Stranding гульня сама па сабе такая, калі ласка, давай здагадвайся. Мы зараз з тобой пагуляем у гульню, вось гэтую. А з, дарэчы, Біошокам я не здагадаўся, але мне, я можа не, ну, у Біошоке я не быў зацікаўлены. Гульня, хутчэй, такая, я буду шутаном. Ну, вось, шутаном у дзіўным сеттынгу, і на гэтым як бы ўсё і спынілася. Калі ўзяць, напрыклад, Bioshock Infinite, то там мне якраз такі стрэлілі ў загадку, таму што там пытанне ў мяне да сітуацыі было больш ад таго, што адбываецца, і таму я больш спрабаваў здагадацца, што ж адбываецца.
Ось, так што тут мне падаецца, які тэмп задае. Мне падаецца біяшок у біяшоку шмат хто не здагадаўся, хоць і ўсё гэты паварот спрацаваў так добра, часткова з-за таго, што гульня не спрабавала ў павароты сюжэтныя. То бок вы большасць часткі першай праходзіце проста, ну, як шутан. Гэта проста шутан. Вось. І таму неабходнасці шукаць нейкую таямніцу у вас нават не з'яўляецца. А потым вы, калі вам расказваеце, вы такія: а, мне жа пад канец, дарэчы, гісторыі ў першым біяшоку, вы такія: блин, што я раблю і навошта? Ну, у вас, калі у вас з'яўлялася такое адчуванне, у мне яно проста з'явілася. І калі мне сказалі, што вось гэта thank you kindly, увесь паварот сюжэтны адбываецца, я такі: а, сапраўды. Я зараз разумею, чаму ўсё так адбываецца, як адбываецца. Таму што ў мяне доўгі час я такі гуляю, як гулец. Я раблю тое, што мне кажуць, але я такі: нешта лухтаненькае, нейкай лухтой я займаюся. Навошта? Мяне як за ідыёта трымаюць, але мне проста выбару няма. Вось, але для галоўнага героя я зараз разумею, у чым як бы я разумею гэты вось паварот сюжэтны. Калі чалавек адразу дагадаўся, гэта значыць, што ён успрыняў гэта як таямніцу, і гэта вельмі круто. Ну, таму што я гульню як таямніцу не ўспрымаў ніяк. Для мяне гэта было сюрпрызам пад канец вялікім. Таму я і думаю, дарэчы, шмат гульцоў спакойна прайшлі да гэтага моманту, яно так спрацавала, як спрацавала. Я больш наконт таго, як добра маленечкія падказкі могуць раскрыць табе шмат, калі ты уважлівы і галава добра працуе, як прыклад добрай працы сцэнарыстаў. Так, ну, і гэта па сутнасці, я з табой згодны, ну, Пурбай, абсалютна. І я ў гэтым як бы і сэнс таго, як бы мы думку адзін аднаго як бы пацвердзілі ў гэтым, што па сутнасці добрая праца сцэнарыстаў, калі вы здагадаліся. Ну, калі вы здагадаліся сюжэтны паварот гульні, то альбо фільма, альбо кнігі, гэта не по тыпу: о, сцэнарыст прайграў мне. Не, сцэнарыст, калі б жадаў, ён зрабіў бы ўсё, каб гэта схаваць. Ён даў вам падказак, можа трошкі занадта падказак вам даў. Вось, але трэба для вас, можа быць, ён занадта шмат падказак даў. Камусьці гэтага магло быць недастаткова. Ён патрэбна шукаць як бы баланс паміж тым, каб частка здагадалася і частка не здагадалася. Таму што тады яно выклікае дысананс. Ну вось. Так, добра. Давайте невялічкі перапынак, літаральна хвілінку. За галоўную квест я зараз вам патлумачу, што нам Чарлі распавёў. Ён распавёў нам дзве рэчы, па сутнасці. Самае галоўнае, насамрэч, пра брыгандаў, а там ужо паглядзім. Вось, пойдзем, разбярэмся з інвентарам, ну, то бок, вынаходцай, які далей там па дарозе намі недабудаванай. Паспрабуем зараз з ім разабрацца, дарогу да яго дабудаваць. Зараз да вас вярнуся, будзем працягваць літаральна праз хвілінку.
Чаму Чарлі падобны на манекен? Таму што ён хавае сваю як гэта асобу. Мы не ведаем, хто гэта такі, і ён асноўны бенефіцыяр Магеллана, DHV Магеллана, вы бачыце. Вось, то бок без яго гэты апарат увесь немагчымы. Хто ён такі, адкуль яго грошы, гэтага нічога не вядома, але ён па сутнасці інвестуе ва ўсё, што мы, ну, увесь рыштунак наш. Калі дагэтуль мы былі падтрыманы, зараз я спрабую сабе мікрафон трошкі зручней паставіць. Калі дагэтуль намі кіравалі па сутнасці UCA, і гэта была наша база аперацыі, як бы UCA, дзякуючы UCA мы ўсё рабілі, то зараз насамрэч мы робім гэта ўсё ў мэтах Магеллана. Ну, дзеячы Магеллана, яго каманды і нейкага невядомага Чарлі. Хто такі Чарлі, ну уже палера яго ведае. Таму ён выглядае як манекен. Это проста яго воблік, каб схаваць яго персону. Ці любіць ён піцу? Вось гэта самае важнае пытанне, мне падаецца. Таму што калі ён любіць піцу, падазроны чэл. Так, план такі. Глядзіце. Кавалак дарогі вось тут. Ён нам абыдзецца ў яшчэ дадатковыя 30 керамікі. Вельмі лёгка, так? Вось тут кавалак дарогі ёсць. Які нам абыдзецца яшчэ ў 100 керамікі, 80 металаў і хіральных крышталікаў. У выніку мы пабудуем яшчэ 2 кавалкі дарогі без праблемаў. Ну, яны вельмі лёгкія для будаўніцтва. Вось. Далей. Галоўны квест нас прывядзе, хутчэй за ўсё, вось да гэтых хлопцаў. Вось сюды. А я зараз распавяду вам, што за сітуацыя ўвогуле з гэтымі. Як жа ж яны? Брыгандамі. Да іх вярнемся зараз пасля таго, як я прапланую, як мы і куды мы паедзем. Гэты кавалак дарогі ад нас патрабуе да халеры рэсурсаў, якіх у нас няма. І гэта трошкі праблема. Давайте возьмем з сабой металаў і гэтых самых. Машына, дарэчы, у нас адрамантаваная, дзякуючы Тарману, ён прыпёр нашу машыну з той пляцоўкі. Ну, галоўна, што Чарлі наш інвестар. Інвентар, альбо інвестар, ну, просто напісаў інвентар. Ён наш інвестар, і як бы, ну, як бы астатнія не цікава, але ён, ну, я яму не давяраю. Гэта ён у нас, па сутнасці, падкруціў па тое, каб мы тут займаліся ўсім. Так, збіраем рэсурсы. Пакуль будзем ехаць, распавяду тады. Кераміка. Давайте возьмем вялікі пакет керамікі. О, тут яе не шмат хаваецца ўвогуле. Ну і металаў тады. Кераміка і метала. Ось. На гэтай лабараторыі запасы вельмі невялічкія. Такія зусім мінорныя. Мне, па сутнасці, ўсё ў заплечніку змяшчаецца спакойна. Ну, інвестор, так, зразумеў. Ён падазроны, і таму пытанне да яго ёсць. Таму што навошта карабель быў пабудаваны, навошта ён так зацікаўлены ў развіцці сеткі далей на іншыя кантыненты. У чым яго матывацыя, што ён робіць, для чаго? Я разумею, што ён рухавік гісторыі яшчэ, але пакідаць яго зусім і яшчэ і хаваць яго ідэнтычнасць, гэта было бы вельмі дзіўна. Таму што тады бы, калі б нам хацелася проста пакінуць гісторыю як ёсць, то бы мы маглі спакойна сказаць, што у Fragile з'явіліся грошы, і яна вырашыла гэта рабіць. І ўсё. І ў гісторыі нам не патрэбны дадатковы персанаж, але дадатковы персанаж ёсць. Так, вяртаючыся да сюжэта. Ад дзяўчыны нас пераключылі. У дзяўчынкі кашмары, у якія яна пачынае левітыраваць. У яе няма, з ёй складана камунікаваць, таму што яна, ну, альбо ў шоку, альбо што. Ну, мы дакладна самі не ведаем. Вось. Яна таксама мае, ну, лічыцца, што... Карацей, тэорыя наконт яе вось гэтых прысосак незразумелых.
Гэта падобна як на дрыжыкі ад... Ну, давайте па парадку. Ёсць Думс. Думс дазваляе адчуваць біці, так? Думс гэта па сутнасці алергія на біці, то бок вы алергічная рэакцыя. Алергія звычайна самага нізкага як бы ўзроўня, яна проста вызывае дрыжыкі па тыпу па скуры і ўсё. Такое раздражненне на скуры. Гэта самы нізкі ўзровень гэтай алергіі. Алергія развіваецца далей, калі вы можаце бачыць іх і нават на больш высокіх узроўнях кантраляваць іх альбо атрымліваць сабе яшчэ нейкія пэўныя здольнасці, напрыклад, тэлепартацыю. Вось, што можа фрэджайл, як мінімум магла, зараз ужо не здольна чамусьці. Вось. І гэта ўсё як бы складваецца разам. У яе, калі так атрымліваецца, то ў яе атрымліваецца, ну і гэта яны лічаць, што у яе вельмі жорсткі думс. Вельмі жорсткі, і гэта па сутнасці вось гэтыя дрыжыкі проста памножаныя на дзесятку. Вось прыкладна такая сітуацыя ў яе. Можа ён у розшуку, магчыма, але сваю персону ён не раскрывае. Это мы дакладна можам сказаць. Так, дарэчы, кавалак дарогі. Ці гэта... Гэта дарагі кавалак дарогі, так? Гэта дарагі кавалак дарогі. Я праехаў танны. Вось жа халера. Давайте вось гэты дабудуем, паглядзім, куды ён павядзе, і, можа быць, мы па яму праедземся назад трошкі. Я прапусціў той, які мне патрэбны. Што ж да брыгандаў? Брыганды ў нас. Яны, там была ўжо дагэтуль прагаворвалася, што з імі, з брыгандамі ёсць трошкі праблемка. Яны атрымліваюць адкульсьці рыштунак невядомага сродку. Апошняя дастава, літаральна пакуль нас не было, яны атрымалі сабе... Так, пачакайце, вось гэта адзначым, і херальныя крышталькі ёсць. Яны атрымалі сабе набор зброі, якой у іх увогуле не было, новыя бронекасцюмы. Дакладна гэта не належыць ім самім, то бок яны сталі мацней яшчэ больш, пакуль мы з імі не ўзаемадзейнічалі. Яны атрымалі гэта літаральна падчас анамаліі. Так, ось он кавалак дарогі будзе. Я спадзяюся, ён перакіне праз раку назад, мне прасцей будзе. Не, я вырашыў праз раку не ехаць. Ну ладно. Больш за тое, самае цікавае зараз. Яны атрымалі сабе з апошняга рыштунку бронекасцюмы, якія чырвонага колеру, якія больш эфектыўныя ў блакаванні амаль усяго, і электрычныя атакі на іх не працуюць. Я толькі цяпер пабачыла, на мапе бачаны сапраўдныя лёга японскай кампаніі перавозніка, чорныя каточкі на жоўтым фоне. Так, мы... на мапе. А это сапраўдная лога? Типу існуючая кампанія вось гэтая, так? Мы просто праязджалі Ямато Транспорт. Кат лого. Ага, добра. Мы просто праязджалі такія. Мы націскалі, і там нават джингл невялічкі праігрываецца. Так што наконт рэкламы ў гульне. Вось яна рэклама ў гульне ёсць. Гэта сапраўдная лога. Мы таксама атрымалі з невядомай крыніцы цэлы карабель. Ну гэта праўда, так. Справа ў тым, што гэта зноў чырвоныя бронекасцюмы, які ў нас звязаны плотна з Хіксам і з яго дзейнасцю. Так што брыганды, хутчэй за ўсё, атрымліваюць сваю зброю ад Хікса. Больш за тое, яны атрымалі сабе выбухоўку у вялікай колькасці. Выбухоўку, якая можа рэальна... Яны быццам рыхтуюцца для нападу. І нам патрэбна іх зараз, ну, як бы у нас галоўны квест, гэта нейтралізаваць іх выбухоўку, а трывогу мы падымаць не будзем, бо яны інакш, ну, падрыў зробяць. Чакайце, што мне чагось не хапае? Ах ты шкалера, гэта не той. Гэта не той кавалак дарогі. Блин, трэба ехаць назад. Десь 30-340. Ладно, зараз давайте хутенька пабудуем. Тыповы японскі сімвалізм. Перавозчык такі жа пяшчотны, як мама котка, што нясе свайго малога. Ну, мілата такая, а?
Вяртаемся на гэты кавалак дарогі, які, як вы бачыце, адсутнічае насамрэч. Навошта я гэта зрабіў? А, ну так, мне патрэбна сюды. Думаў да вынаходніка з'ездзіць, але ўжо з дарогай скончу, тады халера з ім. Вось туды назад. Мы забяром нашы рэсурсы з базы, нават з Магеллана, таму што, хутчэй за ўсё, з базы там ужо няма керамікі дастаткова для будаўніцтва. І гэта я прадзяўбаўся даволі моцна зараз, калі шчыра. Няма ў гэтых гарадах ні ваенных, ні паліцыі, толькі адзін травмаваны кур'ер. Ну, вось. Травмаванаму кур'еру прыйдзецца за ўсіх аддувацца. Так што наша місія будзе якраз такі наша місія будзе забраць у іх якраз такі груз пастаўку гэтай зброі і астатняга. Я так разумею, яшчэ і ад выбухоўкі пазбавіцца. Увесь сэнс місіі будзе па стэлсу, таму што трывога прывядзе да большага канфлікту, яны проста пачнуць узрываць усё. Пашкоджанне, вялікі выбух яны зробяць пад зямлёю, і гэта парушыць плыню смалы вельмі моцна, што стане праблемай потым для нас, потому што Магеллан перасоўвацца не зможа. Это часткова яшчэ, як бы, частка нашай місіі. Ну, масток быў. Навошта мне масток, правильно? Магеллан, я спадзяюся, у цябе дастаткова рэсурсаў. Калі не, то мы на Магеллане скокнем просто назад і вырашым гэта такім чынам. Дичу і Магеллан, вы бачите. Людей на борту 7. Тармен, Фреджайл, Рейні. Гэта 3. Так, Тармен, Фреджайл, Рейні. Вось гэта дзяўчына новая. Іх 4. То яшчэ, каго я забыў? Яшчэ 3. Мы, ладно, палічым 5. Так. Долман 6. Каточак 7. Калі каточка лічыць. Хутчэй за ўсё каточак. Просто звычайна, сама не лічуць як, ну, у мясцовасці. Тыпу ён не належыць яму. Так, ну вось гэта галоўная місія, але мы не за гэтым паедзем. Рэсурсы. Рэсурсаў тут зусім мала. Кераміка. Мне хопіць хаця бы на ілу. Алу лічыцца ў гэтым. Просто лу, глядзіце, нават з Долманам. Долман як падарожнічае з намі, і лу. Ну можа быць лу лічыцца за каточка. Але тады каточак не лічыцца. І чаму каточак не лічыцца? Каточак што, не чалавек? Дзе павага да каточкаў? Так. Гэта ў нас патрабуе 340 керамікі і 230 металаў. Гэта кавалак дарогі патрабуе 30 керамікі. 340 і 30. А у нас на тэрмінале 380, 340 і 30, гэта у нас 370. У нас хопіць на 2 дарогі, і метала можна з сабой забраць. 400 толькі нам хопіць, так? Правильно? Альбо колькі там яшчэ раз? У меня вельмі кароткая памяць, я нават не запомніў, што тут было. 230, так? Давайте роўна металла возьмем і 370 керамікі. $370 керамікі. Раз. 320. І... Блін, не атрымаецца у мяне забраць столькі керамікі, так? Я не змагу забраць, таму што ў мяне будзе нероўна, будзе 360, і мне крыхунь керамікі зноў не хопіць, там 10-15.
Нам придется Магеллан перасоўваць. Давайте. Для гэтай мэты я зараз завязу грузавік. Перасунемся 2 разы скокнем. Скокнем да чаго б нам так скокнуць? Я бы, можа, скокнуў тады да далёкага нейкага пункта. Напрыклад, да, не ведаю, там, камандзіра альбо нешта такое. Я тут забраў бы. Потому что я там меньше вероятности, что буду карыстацца гэтым усім. Раптам ён усё ж рэінкарнацыя сына Тармана. Ну тады атрымліваецца каточак і лу тады няма. То бок у нас 7, зноў жа, лічым 7, так? Залічваем Тарман, Фрэджайл, Рэйні, новая дзяўчына 4, так? 5 у нас, ну, Чарлі не лічым, ён хутчэй усё тут не знаходзіцца ўвогуле. Дарэчы, цікава, ці лічыцца ён тут увогуле. 4 у нас ёсць. Далей у нас ёсць Долман 5, і у нас ёсць 6, 7, так? 6, 7 у нас. Застаецца месца для іх. Гэта Сэм, які звычайна не лічыцца як частка чагосьці, так? Лу і каточак. Хтосьці будзе нездаволены. Хтосьці ў гэтым не ўлічваецца. Лу звычайна падарожнічае з намі, калі лічыць, што Лу ёсць, так? Каточак заўсёды на караблі. Я думаю, у каточка больш шансаў быць на караблі. Ну, залічвацца на гэты карабель. Альбо калі ўлічваць Чарлі, калі Чарлі яшчэ лічыць, то атрымліваецца 6 ёсць, і на 7-ю пазіцыю застаецца яшчэ хтосьці. Ну, каточак, напрыклад. Добра было б ведаць гэтую лічбу ў самым пачатку гульні, бо я не звярнуў увагу тады. Там прасцей было бы палічыць. Так, я пераношу карабель. Фішкі яго... Не тое. Я магу вось так зараз перанесці, так? І яшчэ цікава было б паглядзець рэсурсы на месцы нейкім адразу. Тыпу, напрыклад, база вось гэтая, так? О, на гэтай базе шмат керамікі і шмат металаў. Мы сюды і перанесемся. Прызямляемся вось сюды. Оп. Мы зараз з сабой вялікую колькасць гэтую забяром метала і керамікі выключна. Спецыяльна, каб будаваць дарогу. Калі існуе смалавая котка, то магчыма існуюць і смалавыя пацукі на караблі. Ух. А баба яго супраці незадаволеная. Ты пра каго зараз? Дастава. Так, мы привезлі сюды і паспыталі кагосьці яшчэ даставіць. Халяўная дастава, каб вы разумелі. У мяне на мне нічога не было. Гэта проста тое, што я паспытаў кагосьці даставіць. Там просто мікра-дадатак, бачыце. Так. Ресурсаў ён прадстаўляе даволі шмат. Пры сябе. Так. Добра, забіраем, насамрэч, мы зараз забіраем проста керамікі. Усё, што ёсць. Усё абносім у яго. Металы таксама, проста ўсё, што ёсць. Мужик, давай, аддавай усё, што ёсць. Цудоўна. Гэта мы забіраем і адпраўляем у грузавік. Ну, ось, паехалі. Ты ўсё у грузавік.
І відправляємо Магеллан одразу назад. Де там моє? Я, до речі, тут же засталося лежать мої речі. Пакети з крив'ю. Спрей, лесвицу одну возьмем. Один якорь, як звичайно. Пістолет. А, металли ще завалялися тут. Ладно. Гранати і пістолет. До речі, мені подавалося, що у мене пістолет есть транквілятор. А, ну ось, так, есть. І спрей у мене есть на спині. Давайте тоді спрей покидаємо. Металли нехай будуть со мною, пістолети так само покидаємо. Ось це все забираємо з собою. Мой рештуночок. Дається з остатнім усього порядку. Було б добре собі гранати наробити, але, ну, я там остатнє, але я буду робити по сутності, коли ми пойдемо на квест основний. Тому що зараз я не гэтым займаюся. Знову нож починається, я чув койотов. За этими запасами, как вы разумели, я забрал шмат до холеры, просто гигантскую колькость усякого. Блин, мне потрібно було, видите, що яшчэ вазочек зрабіць. Потому что, коли нечто с машиной здарится, я не унесу в это все. Ну ладно, я сподіваюся, у гэтага винаходника усё знойдем. Есть и тут повинен быть кавалок дороги яшчэ. Не проехал я его, не? А вось он. Ось там светится. Только для того, как на его трапить, мне придется... А, нет, тут можно проехать, тут можно. А, нет, тут можно проехать, а далее не отрывается. Не, едем назад. Там придется нормально так объехать. Здесь... Не тут, не тут, не тут, не тут. Это у Веселковую долину будет груз. Мы его подбирать не будем. Нам совсем не по дороге, и закидывать его я пока заморочился не ожидаю. Во, вот тут проедем. Вы видите, они такие, а, мы тебя зауважили, и атакуют. То, что ты паркуешься. Так, вернуть дорогу, керамику. Можно некий маленький ковалок? Не, нельзя. Ладно, отдаем это. Зараз гэты кавалак чэпіцца наперад. Мне будзе значна прасцей, бачыце? Усё, у меня ёсць спакойны праезд над ракою. Вельмі камфортны. Гэта мне вельмі жыццё спрасціць. Магу ганяць туды-сюды. І вось зараз на той кавалак дарогі, які ў нас трошки адсутнічае.
Ёсць. Тут павінна хапіць усяго. Металл і кераміка адпраўляюцца. О, мне падаецца, гэта нават не ўсё, прыйдзецца яшчэ запіхнуць. Так, гэта не ўсё. Застаецца яшчэ кераміка. І вось яна яшчэ кавалак. Гэта ўжо пойдзе у даліну частка і бліжэй да прытулка для жывёл. Гэта важны кавалак, нам прыйдзецца яшчэ... Бачце. Так. Зачапіўся тут. Ён ідзе наверх, зразумеў. Цікава толькі, дзе ён паварочвае. Ну, я гэту тэрыторыю не вельмі даследаваў. Мне бы добра было бы вось тут пабудаваць. Пры гэтым я не ўпэўнены, што, напрыклад, зараз у мяне хапае рэсурсаў з сабою для гэтага. Тут зорка, дарэчы, якая у нас? Другая. У ідэале было бы 3 зоркі тут зарабіць для гэтага прытулка. Тады у нас будзе на гэтай лакацыі больш рэсурсаў на ўсіх будынках. Ладно, так, давайте наступнае. Я не для гэтага ехаў. Гэта была апцыянальная, скажем так, штука. Дарэчы, можна пабачыць сцежку, дзе я тут катаўся, калі даехаў да прытулку. Мой план такі. Я еду зараз да гэтага вынаходніка. Ён далей. Вось туды. Дорога нам не патрэбна, якая уязджае ўправа, таму поедем просто по узбярэжжу. Дарэчы, прыгожая дарога. Туды уходзіць у нікуды. У пустэчу просто. Дабіраемся да вынаходніка. Каля вынаходніка ўжо з'яўляліся грузы, якія мне патрэбны. Ну, па тыпу, мне патрэбны груз даставіць вынаходніку, каб ён быў шчаслівы, так? Каб ён далучыўся да нашай сувязі. Праблема ў тым, што вынаходнік будзе самая тупая сітуацыя, калі нічога я яму туды паставіць не змагу, таму што ў гэты раз мне не пашчасціць і груза не будзе. Вось гэта самая непрыемная сітуацыя, якая можа здарыцца. Калі ласка, хоць які груз. Так. Гэта абсерваторыя, гэта не тое, што мне патрэбна. Это у нас что? Это у нас гума. Давайте заберем ее. Все равно мы на грузовичку своим, якая нам розница, правильно? Гума, идешь со мной. Грузов я, до речі, не бачу. Коли я проезжал по головной миссии, тут было. Это 100%. О, вот, бачу. І я ще один бачу. Окей. Есть груз для вынаходника.
У ідэале было бы знайсці некалькі, дарэчы, наконт некалькі, вось бачу яшчэ 2. Так. Ёсць. Зараз яшчэ адзін забяром. Так. Ну, падаецца, гэта ўсё. Радек мне паблізу не падказвае. Я магу яшчэ, канешне, пашукаць. Але верагоднасць гэтага не вельмі высокая. Гэтага павінна хапіць, каб ён быў задаволены таго, што мы яму дапамаглі. Я спадзяюся, ён далучыцца да сеткі адразу. Жывёлка там. Бабёр, магчыма, нават. Так, то дастаткова шырока для машыны. Ну, магчыма праехаць. Дарэчы, машыне тут значна прасцей, чым трыцыклу. Лодцы, вы бачце. Смалавы кракадзіл. Чаго мы тут толькі не бачылі. Так, пачаўся дождж, і адна з рэк разліваецца. Бліжэйшых. Вынаходнік, я тут табе рэчы прынёс. Business brings you to my doorstep. Wait, are you carrying some cargo that got washed away after the quake? I'll need a moment to process and confirm. Ну, гэта дакладна не Тарман. О, не Тарман, не Хартман. Гэта я дакладна магу сказаць. Well, where on earth did you find this? I'd given up on ever seeing it. Цудоўна. Я спадзяюся, гэта дастаткова. Ты згодны долучыцца да сеці? Цудоўна. Цудоўна. Гэты кавалачак мяне ўсё бянтажыў, што ён падключаны тут. Ёсць. Вынаходнік. Так, ёсць. Мне цікава, што за анлокі ў яго. Што такога цікавага ён можа мне даць. I think this could prove useful to you. Try it and see if you agree. Вау! Усё, карацей, вы разумееце, з кім мы зараз будзем мацаваць адносіны, а? Мы ўвогуле заб'ём на ўсё астатняе, будзем пракіцца на адносіны мацаваць. Но... I call
this an otter hood. It's an original invention of my very own. Put it on, and you'll find you can float in the water as happily as an otter. You'll never be at risk of drowning ever again. It's guaranteed to make you feel like a born swimmer, which, given the recent flooding, is great for people like me who can't swim at all. I'll bet you could find some use for it too, in your line of work. Адкуль у яго наш першай часткі. Я ведаю ўсё пра... У мяне два варыянты да пабачэння, я ведаю ўсё пра іх, карацей. У першай частцы ён сцвярджае, што гэта яго вынаходніцтва. Ну, тыпу, арыгінальнае. Я, дарэчы, не памятаю, хто і які момант даваў нам гэты капялюшак, але я памятаю, што ён быў абсалютна апцыянальны, то бок яго можна было прапусціць. Вось, я нават расчараваны, што ўжо хтосьці зрабіў такі. Despite being mammals, these adorable mustelids live the better part of their lives in water. Floating on the surface, flat on their backs. Grace personified. In becoming an otter, we can become one with the water. That's why I decided to create this hood. So, if someone else out there had the same idea, I bet we'd get along swimmingly. Anyway, if you don't have their hood, maybe you could still use mine. Though, saying that, I better come up with something new. Thanks, and come back again soon. I'll try to whip up something extra special to give you next time. Я думаю, ён дасць нам нейкія супер вынаходніцкія крутыя штукі, прыблуды. І ён гэта зрабіў. Ведаеце? І ён гэта зрабіў. Так, па-па-па-па-пам. Знешні выгляд, по-моему, так? Не, не тут. Не тое. А дзе знешні выгляд? Я яго могу толькі на базах кантраляваць, так? Кастомізацыяй сваёй займацца. Не, павінна быць. Я павінен мець магчымасць шапку гэтую апрануць у любы момант. Ну не можа быць такого, каб не было. Пакеты з крывёю, вада, гэта ўсё фігня. Тут? Не. Гэта будаваць. А, ўсё, згадаў, у мяне ж там у іншае месца менюшка. Во, ўсё. В сэнсе. А ну? А ну, апрані сам. Опа! Во! Во! Мы падрыхтаваныя. Опа! Я навіть щось з таким смішним звуком відчиняється, зачиняється. Ви чуєте гэта? Ну, цудоўна. Добра. Глядзіце, якая справа. У мяне не толькі шмат часу, ўжо мы і так затрымаліся. Трэба ісці працаваць. Таму вам я жадаю добрага дня, добра вам папрацаваць альбо адпачыць, каб вас нейкія біці не чапалі. А мы з вами побачимся завтра, будем працягваць. Я яшчэ не пэўнены, мы пойдзем альбо па асноўнаму квесту, альбо хуценька дабудуем дарогу паміж, бо у нас два кавалкі дарогі не спалучаныя, нам бы дабудаваць гэтую канструкцыю ўсё. Вось, было б неблага гэтым заняцца, але на гэтым трэба бегчы. Вось, добранька, да пабачэння. Я зараз вас перадам далей, калі знайду какого. Есть у нас хто? Так, курицу зараз у Hollow Knight, я так разумею, у Силксона гуляє. Не, просто у Hollow Knight. Цудоўна. Добра, я вас перадам да курису, паназірайце, як яна гуляе у Силксонг, а сам я пабегу працаваць. Жадаю вам добрага дня. Так, где она у меня? Отправляю. Полетели.